бачыш, якую подсветочку набыў? Ну, нібыта на OnlyFans мне... записываться зараз будем. ПГ, а потом OnlyFans. Все так. Так, ты правда нечто бачно? Давай ось так крыху. Ай, хер з ним, халешить. Я ось так Да не, нічого не бачно, успокойся. Ну, шафы твои выдатные бачные, у меня такие же стоят за стенкой. Какие? One Love. Ну так. У меня уладальник квартиры дед. Такі уже дед, просто годов 90-80. Ладно, не 90. Які сучасны у тебе дед, что такие шафы набывае з Икеи. Другие бы там, не ведаю, платяные шафы своей бабулі. Самое прикольное, что ён поляк, якога зовут Герард. Я з ім могу на нямецкай мове размаўляць, бо яго яшчэ ёсць нямецкае грамадзянства. Я такі, нормально. Слухай, ты ж нямецкую мову вельмі файна ведаеш. Нормально. Ты ее выкладаў? Ну, крышачку выкладаў, но я больш... Ну, я ўсё жыццё амаль з нямецкай мовай. З вами, з агучвальшчыкамі, кажуць агучвальшчыкі, людзі, якія займаюцца агучкай. Агучкеры. Агучкі. З вами ж не разбярэшся, хто чым займаецца. Нібыта столькі агучак з'яўляецца, што нібыта вы толькі агучкай займаецесь, а потым аказваецца, што айцішнікі, і філёлагі, і ўсё што заўгодна. Філёлагі. Ну так, на агучках не пражывеш. Трэба працаваць. Да насамрэч шмат хто. Хто на што гаразд. Про гэта ўсё яшчэ паговорым. Да, дарэчы, мы сёння будзем размаўляць не толькі пра агучку. Ты ось думаеш, што, напэўна... Не, ну насамрэч толькі пра агучку. Усё вакол агучкі, але з упорам на цябе. Будзем і пра цябе размаўляць, і пра агучку, і пра супольнасць. Ну, мне цікава проста, мне цікава. Калі трэба будзе паўтарацца, ну, прабач. Слухай, яшчэ вожыкаў. Столькі нашмат вожыкаў усялякіх. Так. Чаму вожык? Так. Хто быў першы? Не я. Ёсць такі каментатар, ён вожык патрыёт. Ён, мне здаецца... Вожык патрыёт заўсёды паўсюль. Заўсёды паўсюль. Проста. Я што не ўключаю, заўсёды ён каментарыі піша. Я ведаю яшчэ як мінімум 2 вожыкаў. Ну і вось і я. Чаму вожык? Вось я. Ты ўжо мільён разоў адказваў, але ну хтось цябе першы раз чуе. Я насамрэч я не памятаю, чаму я гэта так выбраў. Яно гучыць максімальна па-беларуску, мне падабаецца, ён такі няшны. І кстати, максимально по-беларуску. Там одна літера адрозніваецца ад украінскай і расійскай. Ну так наша ж. Ну крам, ну сетка крам вожык ёсць, ведаеш, ну на слыху ўсё ж таки. Так, ось. У меня нешта была, я калі сабе канал ствараў, у меня там нешта там былі нейкі там на ютубаўскі маю на увазе, мне там нешта там з Voice, я хацеў нешта там адбыграць, я ж там буду з голасам працаваць, нешта там Voice, потым такі, все, будзе вожык, халера з ім. Просто як бы рандомна. Добра. Ну і плюс лагатыпчык клёвы я тады знайшоў, і я ўжо не стаў нічога мяняць. Я бачу, як змяняе дзень вакол мяне гукі. Усім прывітання, вы слухаеце і можна нават глядзіце падкаст «Цёмны лёс». У нас сёння 43-й выпуск. У гасцях у мяне сёння вельмі цікавы чалавек. Большасць з вас яго ведае як вожыка. Я зараз буду цябе, Алексей, представляць. Можна Алексеем тебе называць? Толькі вожыкам, я, дарэчы, можна. І калі нешта... Адныя лёхі. Дарэчы, у вас падкаст апошні быў з першым гікаўскім правасце. Лёха Пальцаў, Лёха Вожык і Лёха Гомзік. Ну як так? Ну вось такія вось мы. Развялося як сабак. Крэатыўшчыкі. Намагаўся я знайсці пра цябе інфармацыю, знайшоў, прынамсі немало знайшоў інфармацыі, зараз буду цябе прадстаўляць. Алексей працуе ў нас у айцішцы. Проджект-менеджерам. Так? У проджект-менеджменце, скажем так. Ну, я больш як саппорт зараз. Саппорт у айцішцы. У меня ёсць і быў досвед. Ну, менавіта зараз як саппорт. Як рабіць агучку? Трэба працаваць у айцішцы. Тады агучку можаце рабіць.
Ну, тады у вас будуць грошы просто каб жыць. І ты калі скінуў мне сваю соцсетку, я паглядзеў, што ты з Полацку, напэўна, ці навучаўся ў Полацку, так? Навучаўся ў Полацку, так. А сам адкуль? Шанскі раён. З Белгрэса часам? Не, з Барані. Ага, окей. Пра гэты горад Башлыкевіч спяваў у сваім. Ён пра цябе спяваў ці пра горад? Не, ён пра горад. І мы калі пачулі, ён прыязджаў у наш горад сюды, у Гданьск, ён нешта там зачытваў рэп сваёй маладосці, а я не чуў. Я думаю, я ўсяго Башлыкевіча ведаю. Не, ніфіга, я не чуў, карацей, гэты твор. І ён просто зачытваў, ён прыязджаў просто адзін з гітарай, такі аля кватэрнік невялічкі. Вось, і ён там я там пайду навучацца, мяне там размяркуюць у сам факен Барань, бла-бла-бла. Я такі, што? Адкуль ты гэта ведаеш? Ну, Сережа ён такі, так. Дарэчы, можа, чуў ягонае паляванне караля Стаха. Песня такая старая, 13-го года. Мне здаецца, чуў. Зараз яна вельмі не падобная на яго творчасць, гэта такая балада беларускамоўная у стылістыцы фолка такога. З Полацка. І працаваў ты настаўнікам нямецкай мовы ў школе? Я адпрацоўваў. Гэта адпрацоўка была. Гэта была адпрацоўка, аддаваў паншчыну. Вось. Ну і все, потым айцішку? Свой. Так, потым я дарэчы, у Польшчы тады яшчэ паспеў пажыць, потым вярнуўся і цяпер зноў тут. Мог бы не пераязджаць. Ну, давайчы, нормально. А што ў Польшчы рабіў, калі не сакрэт? Амаль тое самае, толькі больш з не такім спектрам дзейнасці тэк-саппорт у банку. Ну ўсё, па працы ганяў. Зразумела. Ну, праца, так, все. Ну, гэта ўсё я распавядаю пра цябе проста таму, што заўсёды ёсць пытанні, кім працуюць усе гэтыя людзі, якія займаюцца агучкай. Канешне, хацелася, каб ніхто не пытаўся, і все разумелі, што агучкай займаюцца, агучкай зарабляюць. Але пра заробкі мы таксама размаўляем. Давай да асноўных тваіх прац, пра якія ўсе ведаюць. Ну, па-першае, для мяне ты на сённяшні момант прабач, але для мяне ты сувядоўца першага гікаўскага, гэта мой наўлюблёнейшы падкаст. Я вельмі пережываў, як адбудзецца вось гэты мув ад Вадзіма да іншага вядоўца. Я шчыра скажу, першыя выпускі мне было цяжка. Я ламаўся. Бо... Ну, таму што ж, ну як? Не простое, што ў цябе нешта не атрымлівалася, а простое, што я ўжо прывык. Але ты ведаеш, апошнімі выпускамі я такі, ну файна, клас. Ну, добра. Я таксама перажываў, вельмі шкада, потому што гэта таксама мой любімы падкаст. Ну, ладно, адзін з любім. Найлюбімейш. Ну, так, не хацелася, ведаеш. Было цікава паспрабаваць. Вось. А як вы наогул сышліся? Вы добра знаёмыя з Лёхам былі да гэтага? Алексей Пальцаў, гэта сувядоўца першага гікаўскага. Мы былі крыху знаёмыя. Я ж і быў у падкасці ў першага гікаўскага, я прыязджаў туды ў госці. Ну і вось мы з тых часоў падтрымліваем кантакт. Вось, я так сталася, што я таксама падтрымліваю не толькі кантакты, а яшчэ на Патрэоне. О, я, дарэчы, таксама. Падтрымліваеце тое, што вам падабаецца. Так, ну і неяк так, ну вось неяк так. Ну, круто, дзякуй табе вялікі. Да, што я там так, ведаеш, на падхваце. Не, ну, слухай, давай шчыра, тыя спробы Лёхі запісаць падкасты ў сола, яны былі добрыя, але ўдваёх, ну, яно лепей гучыць, яно лепей слухаецца. Не, я згодны. Лёша сам гаварыў, што яму монакасты вельмі цяжка даваліся і даюцца, і ён не тое, каб вельмі любіць. Ну і глядзіш, яшчэ пабачым падкаст на траіх, хто ведае. У нас ёсць крышачку пра першы гікаўскі, магу сказаць, у нас ёсць яшчэ файныя госці, будзе цікава, насамрэч. Это правда, што вы ўгараеце настолькі, што амаль што там на паўгады ўжо прапісалі сабе сцэнар таго, хто будзе удзельнічаць? Офігеть. Так. Просто аплодысменты. Лёша не той, каб прапісаў спіс гасцей, ён яшчэ і на бліжэйшы структуру падкаста паспеў накідаць.
Ну то бок пытанні там блокі. А як Ты табе ведаеш. наогул у падкасці ўдзельнічаць, калі вось удваёх разганяецеся? Тебе, напэўна ж, не было такога досведу раней шчыльнага? Ці быў? Не было. Я крыху перажываў, ну як бы, ну як, ну гэта ж першы гікаўскі, а я тут што, а што я? Ну нормально. Трэба нейкі, мне падаецца, агульны вайб мець. Ну, ён у вас ёсць, Ну, дакладна. на адной хвалі, і тады і пауз не будзе вялікіх, і нешта сябе выціскаць, ведаеш, не давядзецца. І сама размова будзе сама па сабе, так бы мовіць, ісці і ліцца. І тады будзе цікава і слухаць яго. Вось. Так што, ну, пабачым. Мне здаецца, пакуль нармальна ідзе. We'll see. Ідзе проста огнена, агменне, полымя працягваецца. Я вельмі хацеў, каб гэты праект не закрываўся. Я такі, Мне наогул давай падаецца, што рабіць. гэта адзін з самых такіх ужо доўгажывучых, насамрэч, падкастаў беларускамоўных. Ну, з такіх папулярных, менавіта, не папулярных, а гікаўскіх, забаўляльных, скажем так. Ну, на беларускай Гэта мове дык круто. дакладна. Ну. Гэта праўда. Так. Ну і агучка. Займаешся ты агучкай кіно, не ведаю, серыялаў, напэўна, таксама вы агучваеце, Ну, і вядома. ты агучваеш. Так. Большасць цябе будзе, напэўна, ведаць яшчэ праз твой канал. У цябе ёсць асноўны канал на Ютубе. Это Wash Voice, спасылачка будзе ў апісанні, вожык. І ёсць цябе яшчэ невялічкі канал, цікавінка, на якім ты агучваў навукова-папулярныя відэа і відэа па псіхалогіі, наколькі я разумею, так? Так. То бок Ну ты і пачынаў... не забываць інсту, твиттер. Ну гэта ўсе TikTok, спасылкі зразумела, Тухлы. канешне. І тэлеграм. Ну, насамрэч, інста ў мяне зараз на першае месца. Ну я ж так разумею, што асноўны контент ён на Ютубе з'яўляецца, а інста, тик-ток это ўжо нарэзкі, ці не? Ці там асобны робіш контент? Тик-ток я кінуў. На тик-току час-почас нешта я там заліваю. Ну, просто каб было, ведаеш. Для тых, хто там падпісаны застаўся. Зараз інста. У асноўным інста... Ну, Ютуб, вядома, Ютуб я не магу кінуць. Там 5000. Нібыта ў цябе такі контент, што цябе наразаюць іншыя людзі, правильно? У тик-току тым же я ведаю. Час ад часу. Час-почас. Ёсць падпісчык ці падпіснік, як вам загодна, так і кажыце. Паша, прывет. Ён, ведаю, будзе гэта глядзець. Ён рэміксы вельмі любіць і умее рабіць. То бок ён нешта бярэ там, ведаеш, падстаўляе і атрымоўваецца яшчэ смешней. Ёсць. У тик-току я ведаю, што ёсць аккаунт, які вельмі файныя нарэзкі або эдіты робіць агучак майго роднага гуку, у якім я таксама удзельнічаю. То бок, ну, круто, што такое ёсць. Калі цябе як чалавека які займаецца агучкай, займаецца агучкай, ахарактарызоўваць, то адным словам, мне чамусьці круціцца заўсёды гумарыстычная агучка. Ці гэта так? Так. Ты з гэтага пачынаў, ты гэтым працягваеш, ты гэтым жывеш, ці гэта проста, ну, так атрымалася? Гэта была моя мэта. Калі я пачынаў. Увогуле, у мяне самыя першыя спробы былі на расійскай мове, і яны былі розныя. Я і сур'ёзныя рэчы спрабаваў перакладаць і агучваць. Давайте не забываць, што агучка это не толькі набалбытаць. У маім выпадку это яшчэ і пераклад. Я і сур'ёзныя рэчы спрабаваў, у меня нават заказы былі. Ладно, не заказ на расійскай мове, а я там нейкі шоу-тур, не шоу-тур, як это рум-тур, карацей, трэба было агучыць для нейкіх там хлопцаў, у якіх свая крама абутку, да іх прыязджаў амерыканскі рэпер, яны вадзілі яго і бралі, ну, записывалі просто там. Так, што ты агучваць, калі ўжо ёсць запіс, типу? На англійскай мове. Окей. На англійскай мове трэба было перакласці і агучыць. І пасля таго, пасля той працы я такі, мне цяжка на расійскай. Прабачце, я хачу рабіць на беларускай. Ну, цяжка, насамрэч, агучваць. Калі правільна агучваць, менавіта вось на такой літаратурнай расійскай мове, мне з маім гэканнем
цэканнем, дзеканнем, вымаўленнем мне было цяжкавата. Да і не тое, каб вельмі цікава. А ты ўжо ці карыстаешся беларускай зараз? Ну, дакладна беларускай, напэўна. З 19-го году амаль заўсёды. Окей, а дагэтуль зразумела. Дагэтуль у мяне я чытаў. Беларуска у мяне была ў пісьмовым выглядзе. Я просто калі гляджу твои ролики, ведаеш, што мне я нават спачатку і думаў, што ты не агучвальшчык, не чалавек, які агучкай займаецца, а што ты больш нават літаратар нейкі, бо перакласці так, каб гэта было смешна і так каб там выкарыстоўваліся словы, якіх ты нават і не чуеш падчас, гэта нібыта складаней, чым потым взяць і агучыць гэта эмацыйна. Так я ж бяру ў асноўным, калі браць нейкія там рылзы, яны самі па сабе смешныя, там і тэкст ужо смешны, там ужо ёсць жарт. Ты адзінае просто бярэш і перакладаеш іх на нашу мову. Ну я магу, вядома, там нешта дадаць сваё. Блин, першае ўражанне, ведаеш, калі глядзіш твои ролики, гэта ніфіга сабе, на беларускай мове таксама можна смачна матюкамі фігачыць, напрыклад. Ці зрабіць так, каб вось такі пашлаваты жарт, ён быў смешны па-беларуску, сур'ёзна? Да ладно. Можна. Такое мы любім, такое мы паважаем. У мяне мэта была або секс, каму як. Так, ну так, мэта была рабіць што заўгодна, толькі не пра гісторыю і культуру. Вось всё, што заўгодна. Я, прабачце, я рігаю, калі вось у 19-м годзе я шукаў штосьці там на беларускай мове. Гісторыя, культура, гісторыя. Забаўляльнага контента не было. Ну, палітыка яшчэ. Палітыка трэцім шла. Так, вядома, гэта, напэўна, першае просто, што існавала па-беларуску. Вось, гаваруны малайцы, яны пачыналі з агучкі скетчаў. Ну, потым яны там пераключыліся на больш такія сур'ёзныя працы, як мульты, фільмы, вось. Але яны таксама пачыналі з папулярных цікавых скетчаў у свой час, там, яны ў 16-м годзе я знаходзіў. І ўсё, на гэтым рэальна. Ну, былі там яшчэ некалькі іншых каналаў невялікіх, якія таксама спрабавалі там у скетчы, за што ім дзякуй. Наколькі я ведаю, гэта былыя ці цяперашнія удзельнікі Небела, калі яны працягваюць яшчэ, вось. Ну і ўсё, але контента было мала, я такі, давай паспрабую. Я тады такі, яшчэ тады пачынаў толькі актыўна, як бы, карыстацца беларускай у жыцці, і такі, давай сумяшчу, як бы, адно хобі з беларускай мовай, вось. Давай. Ну, вось, мне спадабалася. Нават на расійскай, я памятаю, пачынаў рабіць, ведь для аднаго свайго знаёмага мне трэба было зрабіць нарэзку і агучыць яе. Гэта, па сутнасці, моя першая ў жыцці агучка была пра тое, як ён на камеру псіхуе. Доўга расказваць, там, можа, гэта відосы нават ёсць на канале. Вось. І я гэта зрабіў, і мне спадабалася, як яно выйшла. Я такі, давай яшчэ паспрабаваў яшчэ, а давай яшчэ на беларускай паспрабую. І паспрабаваў на беларускай, ну і так уцягнуўся. Все. Добра, ну, думаю, затравачкі хопіць. Зараз давай пераходзіць да грунтоўнай часткі нашага выпуску падкасту. Куды ўжо грунтоўней? База. А што ты думаў, мы тут трындзець будзем? Гэта табе не першыя кускі. Зараз табе такіх пытанняў не задаю. Пасыпешся. Ладно, я гатоў. Пасля працоўнага цяжкага дня, давай, дабівай мяне. Не, ну ладно, давай уже гісторыі. Я хочу, насамрэч, з гісторыі пачаць. Зразумела, той гісторыі, якую ты ведаеш, як ты, я бачу, гісторыя стварэння, з'яўлення гэтага феномену, які называецца беларуская агучка. З чаго ўсё пачыналася, з твайго пункту гледжання, і дзе мы зараз знаходзімся. Хто пачынаў, якія студыі існавалі, закрываліся, хто зараз асноўныя гульцы і ўсё такое. Першае, што мне ўвогуле ў галаву прыходзіць, гэта Кінаконг. Факт. Андрэй Кім. Андрэй Кім, я, напэўна, ці то 20, ці то 19 год, я нават ім крышачку дапамагаў у Менску на паказе валантэраў, на паказе «Адзін дома», ці то першы, ці то другі фільм яны ладзілі ў кінотэатры Масква.
Не, ну але файны кінотэатр, дарэчы, быў. Вось я там просто праз соцсеткі праз кантакце яшчэ на той момант я такі я магу дапамагчы вам. Ну там нейкія улёткі трэба было раздаваць ці штосьці такое. Ну увогуле там драбяза нейкая. І я тады пайшоў на гэты сеанс, мне вельмі спадабалася, як яны зрабілі той фільм. Малайцы. Кінаконгу рэспект і паважуха. Я ж правильно разумею, што кінаконг літаральна адзіная студыя агучкі, якая нібыта лічыцца прафесійнай, хаця, канешне, тут што такое прафесійнае, але якая яшчэ афіцыйна фільмы ў кінотэатрах паказвала з усімі правамі і паказвае, напэўна. Не нібыта, а там сапраўдна прафесіяналы там удзельнічаюць, наколькі мне вядома, я не ведаю унутрак, так бы мовіць. Не, ну я кажу нібыта, таму што вашыя студыі таксама для мяне прафесійныя, там і акторы і вы прафесійныя, там монтажоры і ўсё такое. Ну, агульна кажучы, там як бы менавіта агучваюць і перакладаюць людзі з вялікім досведам, у тым ліку і акторскім, і тэатральным. Таму так, гэта сапраўды прафесійная студыя, з якой прынамсі Вока заключыла контракт для Вока, а адзін заключыў контракт для свайго праекта Вока. Ну вось так. На жаль, не з намі, ну ладно. Куды вам, вы там у Гданьску сваім сядзіце, ну? Ну, і што ёсць, то ёсць. Потым Гаварун, таксама з 16-го года, калі не памыляюся, яны працягваюць сваю дзейнасць, малайцы актыўныя дагэтуль і сачу за імі. Таксама, наколькі мне вядома, спрабуюць у легальным полі заставацца. Не ведаю, як гэта ўвогуле магчыма. Мы, дарэчы, яшчэ паразмаўляем пра легальнае поле, бо гэта такое пытанне таксама грунтоўнае. Зараз давай толькі вось на ключавых асобах і кампаніях і суполачках. Вось, Анібел. Ой, Анібел, калі пра яго чую, такое адчуванне, што нібыта гэта самая буйная школа людзей дабераў усіх астатніх. Нібыта кожны, хто там займаецца агучкай, прайшоў праз Анібел. Ну, яны ў гэтым плане даволі адкрытыя і набіраюць, і дагэтуль працягваюць набіраць ахвотных. Час по час. Праз Анібел, ну, я пазнаёміўся з вельмі файнымі людзьмі. Круто. Я не той, каб для Анібела нешта рабіў. Я і працягваю рабіць. Ну, Анібел гэта аніме, калі што. Ну, яны не толькі анімашкі робяць, яны там яшчэ іншыя, то бок мы там... Ну, яны вельмі шмат чаго робяць, у тым ліку і не толькі агучак, але я як бы дамовіўся, говорю, клічце мяне, вось, будзе фільмы, клічце фільмы. Анімешкі я не вельмі люблю агучваць. Вось, то бок... Так, у Тытанаў часам ты не дапамагаў агучваць? Мне падаецца, галоўная роля табе вельмі добра. А я не памятаю. Напэўна, серыял агучаны. Ну, можа, я глушу. Не знаю, не ведаю, не памятаю. Вось. Ну што? Ну, напэўна, гэта са старых, так бы мовіць, усё. Хто у нас сёння жывыя? Кавярня. Адносна нова. Ну, колькі ім? Гады 2-3? Яны на серыялах канцэнтруюцца ў асноўным. Яны ў асноўным... Ну, не толькі насамрэч. Вось, стараюцца ў актуалачкі. Gravity Falls, божа. Як я ім удзячны за Gravity Falls. І мне так было шкада... Карацей, была такая суполка кола аглядаў. YouTube-канал. Ну, таксама там хлопцы нешта там рабілі, агляды кіно, серыялаў, стрымы ладзілі таксама па-беларуску, это яшчэ таксама год 18-19. І яны аматарскую агучку рабілі Gravity Falls. А я люблю Gravity Falls. І яны зрабілі там серый 7 і ўсё на гэтым. Я такі, ну, блін, вось. А потым з'явілася кавярня, і адна з першых прац, ці, можа, нават самая першая, не, напэўна, Наруто іх самая першая. Карцей Gravity Falls, і вось яны дарабілі да канца Gravity Falls, і я такі... Гэта слухай, тут адразу экспрэс-пытанне, пакуль далёка не дышлі. Ты кажаш, хтосьці пачаў рабіць, не скончыў, потым людзі працягнулі. Правильно разумею, што табе ты любіш глядзець па-беларуску ў першую чаргу, а не якасна, ну не ў сэнсе якасна, а як это патлумачыць?
Што для цябе важнее, каб Gravity Falls быў па-беларуску ці каб Gravity Falls быў зроблены на тым узроўні якасці, ось які ты там сабе ў галаве ўяўляеш на высокім, скажем. То, што тычыцца ў мяне, у мяне вельмі самога нізкія патрабаванні да агучкі, якую я слухаю. Я могу слухаць вот такую на То бок наяўнасць перадусім па-беларуску. Так. Ну, для мяне так. Я магу глядзець абсалютна там на няякасна, як кажуць, няякасная агучка. Вось, я магу гэта глядзець, і мне будзе цалкам ок. Я буду разумець, пра што там ідзецца, і мне ок. Так. Тут просто, каб не казаць няякасная, гэта неправільна. Для кагосьці будзе якасная. Тая агучка, якая цябе можа як прафесіянала не задавальняць. Менавіта з пункту гледжання агучкі. Я стараюся адключацца і глядзець. Вось, недавно паглядзелі Звяропаліс. Ад кавярні, вось літаральна учора. Божа, які файны мульцік, якая файна зароблены пераклад і агучка. Не хацелася нават дакалупвацца там да нейкіх. Гэта вельмі круто, бо я ведаю, што ёсць людзі, якія любяць дакалупацца. Не, крытыка важна. Давайте так, крытыка важна. Без крытыкі ты не будзеш расці. Гэта таксама важна. Калі ты хочаш развівацца ў нейкай сферы, будзь гатовы прымаць за камня. І гэта ок. Агульна ок. Агульна файна. Карацей, кавярнікі малайцы, рэспект, красавчыкі. Вось, з новых, што хацеў штось сказаць? Я са старых яшчэ прыгадаў, я не ведаю, такі старыя, ці не Белмуві такія былі? Не, яны ёсць. Я дагэтуль не ведаю. Я ведаю дакладна, што там аднаго ўдзельніка гэта суполкі. Я ведаю, што ён там ёсць і дагэтуль актыўны. Яшчэ трэба азначыць з цікавага штучны інтэлект, просто трэба сказаць, гэта штучны інтэлект мне дапамог эту інфармацыю, дарэчы, знайсці, выкарыстоўваю час ад часу. Белсат рабілі яшчэ ў 2000-х пераклады дакументальных фільмаў на беларускую, нават па спутніку свайму круцілі, і на Ютубе іх можна знайсці пад назвай тутэйшыя, калі я правільна памятаю. Я не ведаў. Я ведаю, што яны там і пераклады, і фільмы яны таксама мастацкія перакладалі і агучвалі. Вось, гэта, напэўна, таксама адны з самых старых, так бы мовіць, студый. Вось, Белмуві сканцэнтраваўся на менавіта перакладзе, субтытры, каму як падабаецца. Але нешта яны там рабілі і агучкі, я ведаю. Але ўжо не. Знічка? Жывая знічка. Яны ж закрываліся ці не? Яны нібыта закрываліся, а потым цягнулі просто. Там быў нейкі срач, у якім я не ўдзельнічаў, таму я падрабязнасці не ведаю. Са знічкай мы зараз робім плюрыбус. Са знічкай мы запланавалі зрабіць Факхэм Холл. Хто не ведае, гэта фільм пародыя ў стылі голага пісталета на брытанскую арыстакрату. Гэта настолькі файны гумар. Яго там такая шчыльнасць падколаў, адсылачак. Гэта абавязкова трэба будзе больш, чым у 1670 нават. Больш. Там вось так. Ты яшчэ не дайшоў ад папярэдняй, табе ўжо наступнае кідаецца ў вочы. Там такія жарты былі, што мне Артём перакладчык нават тлумачыў. Там вельмі тонкія штукі, разлічаныя вось на тых, хто ў тэме. Гэта будзе клас. Вось, я там чакаю яшчэ... Мы працуем над гэтым фільмам, я чакаю сцежкі, пакуль мне ўсе дашлюць, і зробім трэйлер таксама. Чакаем. Так што знічка ёсць, так. І мой родны гук, канешне, трэба сказаць яшчэ раз, мой родны гук. Напэўна, гэта адна з апошніх студый, якая з'явілася і вельмі гучна ўсё робіць. Гэта яшчэ не ўсё. Так, мой родны гук, малайцы, новую планку якасці. Зноў якасць. Так. Паднялі. Ёсць яшчэ культурны каток, давайте не будзем пра такіх вось, якія не тое, каб дужа вельмі піярыцца, вось я гэтага не разумею. Чаму, ёсць студыі, якія ўвесь свой час
Ну, просто мы про іх не аддаюць там ведаем, на бо агучванне. піару няма, і просто яны не далетаюць до нас. Ну Але, вось, конечно, вось, распавядзі. трэба неяк выходзіць там хаця бы там нейкія там, ведаеш, нарэзачкі выкладваць, каб яны конечно, трапляліся так. там у рылсы і гэтак далей, гэтак далей. Вось культурны каток таксама яны робяць і агучку і пераклады і ну нармальна яны ўжо зрабілі, малайцы. Потым з'явілася яшчэ такая суполка зянне, я пра іх не ведаю абсалютна нічога, я не ведаю, хто там удзельнік. Такое адчуванне, што проста соцсетак няма. Ось ёсць нейкае зянне. На кінакіпе проста як ну, аўтары пазначаны, хто яны, я не ведаю. Ну, напэўна, вось... А у вас няма там нікага чату, дзе ўсе сядзяць, усе людзі, усе... Ёсць чат, ну мы ўсе... Там большая частка чату гэта не бел, таму... Як бы там, што ён ёсць, што няма, там ёсць. Не, ёсць, як бы, но мы ўсе тыя, хто актыўныя, плюс-мінус усе адзін аднаго ведаюць. Можна і так напісаць. Слухай, патлумаш мне, калі ласачка, яшчэ, чаму ідуць падзелы на суполкі? То бок, я просто ведаю яшчэ вось асобных агучвальшчыкаў. Гэта ты, напрыклад, гэта там... Ладно, я з нікамі блытаюся. Ягор, хто там, Малаток быў, вось таксама шмат агучак рабіў. Орел, так, Орел, прабач, калі ласка. То бок я ведаю некаторых людзей па імёнах і ведаю суполкі. Чаму існуюць суполкі, чаму існуюць асобныя адзінкі, як так трымалася? Ну, суполку ж гэта ж просто давайте зробім, а потым яшчэ што-небудзь зробім. А навошта суполка? Суполка, яна, тыпу, робіць пад ключ нейкі контент, кавалак контенту? Я не магу табе нават так... Я не задумваюся. Ну, чаму? Ну, а чаму існуе суполка не бел? Не, ну, чаму... белые, ну, нібыта робяць там аніме, субтитры і агучку. Вось у іх ёсць такі флёр. Аніме. Аніме — гэта анібел. Я думаю, што просто ёсць такія аматары, якія... Ну, давайте мы што-небудзь паспрабуем сваё, пад сваім уласным брэндам, бо нам так цікава і так класна. Мы прыдумаем сабе свой лагатып, мы прыдумаем сабе свае асобныя соцсеткі, якія мы будзем весці, або не будзем. Вось. І будзем, значыць, выпускаць вось ад сябе нейкія там штукі. Чаму так? Ну, адасобіцца, напэўна, хочацца неяк там, ну вось кавярня ўвогуле 2 ці 3 чалавекі максімум. І все, яны вось толькі двухгалосую робяць. Ну, гэта ж не значыцца, што яны толькі удваёх і працуюць, што яны там не ходзяць дэлегатамі камусьці, не запрашаюць да сябе людзей. Ну, рэдка, ну можа быць. Ну, у асноўным можа быць. Ну, не ведаю. Неяк так, вось, хочацца людзям ад... Ну, штосьці сваё, ведаеш. Не растварацца, вось, проста у нейкім неназваным моры беларускамоўнага агучвання, а хочацца хоць неяк там, ведаеш, вось. Гэта вось ад суполкі такой, гэта ад суполкі такой. Так, слухай, у параўнанні, напрыклад, з тымі жа украінамоўнымі суполкамі нас вельмі мала. Я ўжо не кажу пра расійскамоўныя, там, ну, просто безліч. Но мне падавалася, што расійска-украінамоўныя суполкі — гэта больш ж такі кампанія. Ну, тыпу, гэта не проста суполкі. Там не? Ёсць проста суполкі, якія агучкай за так займаюцца. Асабліва ў аніме, там, такіх жа самых анібелаў. Толькі капнуць. У любой краіне, я ўпэўнены. Добра. Анімешная суполка просто даволі буйная, прабачце. І там у тым ліку і аматараў штосьці паперакладаць і агучыць таксама хапае. Наколькі ваша суполка пераплецена з сапраўднымі, бляха, такія словы, ну, так ёсць, сапраўднымі акторамі, то бок людзьмі, якія навучаліся, напрыклад, граць у кіно і серыялах. Ці ёсць у вас увогуле нейкія перакрыжаванні, чтобы яны ўдзельнічалі ў агучках, бо нібыта яны вучыліся гэтаму адно з... Амаль ніяк. Адзінае, што ты можаш, ну, за пэўныя грошыкі запрасіць такіх людзей, просто вось мае $300, вось, дай мне сваю агучку. Я думаю, што гэта цалкам магчыма, але мы аматары у асноўным. А умоўна кажучы, купалаўцы, там, не ведаю, Бібікаў, адзін з самых такіх знакамітых, напэўна, ну, я не зусім настаўнікаў па голасу. Але Бібікаў, я таму Бібікава асобна назваў. Яны удзельнічаюць звычайна за грошыкі, ці там таксама ёсць аматары, якія проста прыходзяць і робяць?
Я думаю, там просто як ты дамовішся. Але ну, я за тое, што праца мусіць аплачвацца хаця бы там ну неяк. Бесплатна працаваць ніхто не хоча, асабліва прафесіянал. То бок калі ты там хочаш умоўную там Крысціну Дробыш, ну трэба будзе раскашэліцца. Ну просто ведаеш, у агучках замежных там часцяком бывае такое, што выходзіць там той же зверапой які-небудзь, ты глядзіш, а там агучкай там займаюцца вельмі папулярныя людзі. Ну, не ведаю, хто там зверапой, ну, Гэта ж легальная агучка, ты ж не забывай. Окей. Ну, легальныя і ёсць грошыкі. Вялікая розніца. Ну, гэта ж легальная агучка, ім самім будзе кайфова паўдзельнічаць, ведаеш, у мульціку, які потым паглядзяць літаральна, ну, мільярд людзей. Ну, так. Антоніо Бандерас у Шрэку, напрыклад, кота гэтага. Вось, гэта будзе файна. А вось, калі у тебя там будзе 300 праглядаў, ужо не зусім. Да можна, я думаю, просто усе мы людзі, і калі там у чалавека ёсць жаданне і самае галоўнае час, яны могуць паўдзельнічаць. Ну, я не спрабаваў яшчэ нікога з такіх знакамітых запрашаць. У нас, як я казаў, ёсць там свая вось знічка, у якой вось мы вельмі актыўна там нешта робім. І мы больш ніяк, в прынцыпе, за межай знічкі там асабліва не выходзім. Мы можам запрасіць, мы можам дзесьці там паўдзельнічаць, калі хтосьці запросіць, але, ну, асноўна, вось кожны ведаеш у свой бурбалцы брахтаецца. Ага. Это дарэчы, наступнае пытанне было, да каго ты сябе адносіш, ці ты ходзіш дэлегатам, напэўна, да ўсіх? Я гучкерская шлёндра. Я удзельнічаю паўсюль, дзе мяне толькі запросяць, мне ок. Так што можаце запрашаць куды заўгодна. Вось, ну, у мяне ёсць свой праект «Вожык». Пад ім таксама выходзіць і агучка. У асноўным я яшчэ з апошняга, дарэчы, першага гікаўскага зразумеў, што ў цябе яшчэ адзін праект ёсць, ён называецца Алексей Гомзік. Ці не? Што? Ну, в сэнсе, у вас нібыта там з падкасту гучала так, нібыта ты яму дапамагаеш прасоўваць сябе, ну, не прасоўваць, а вучыцца агучкерству, нібыта у вас такая каманда на дваіх. Гомзік удзельнік знічкі, я таксама. Окей, все. Гомзік удзельнік знічкі, і я таксама, вось, і мы там, ну, Гомзік яшчэ мой сябар, давайте не будем про гэта забываць. Клас. Вось, так што, ну, вот такая вось ситуація. Гомзік плюс Вожык равно Гомжик. Ну, нормально гучыць. Ну, у мяне праект Вожык. Гэта я не тое, каб я сам Вожык там все, не смейце нічога больш пра, я толькі Вожык. Не, гэта праект, гэта канал на Ютубе, гэта праект во перакладзе і агучванні. Пад гэтым, ну ладно, гэта не лейбл, вядома, але пад гэтай назвай, ну, ёсць існуюць і шматгалоскі некаторыя. Іх не шмат, але яны ёсць. Таксама выходзіць пад то бок ты пра тое, што гэта, ну, гэта лейбл, гэта не тое, каб твой асабісты бренд. Гэта кшталту таго. Ну, пра якія мы лейблы можам гаварыць, калі мы тут такія, ну, давайте што-небудзь агучым у вольны час, нешта тут. Беларускі народны. Беларускі народны лейбл, во. Ну, вось, хочацца штосьці, ведаеш, скантраляваць самому, там, сваімі працэсамі руліць. І ствараеш, як бы, і сваё, так узнікла знічка, так узнік МРГ. Так узнік кінаконг і гаварун. Кожнага свая канцэпцыя гаварну, канцэпцыя, напэўна, як у кавярні двухгалоску рабіць, гэта прасцей, гэта хутчэй. А чаму менавіта, дарэчы, двухгалоска? Мы яшчэ пра гэта будзем крычку гаварыць, але проста вось адна галоска, двухгалоска. Ну, тыпу, калі ты хочаш не смарнаваць, а зэканоміць час, то чаму не зрабіць проста аднагалоску? Навошта менавіта двухгалоску рабіць? Ну, па-першае, чым больш галасоў, тым лепш. Ну, па-другое, шмат хто крынжуе, калі мужчына агучвае жаночыя ролі. То двухгалоска часцяком гэта мужчына-жанчына. Заўсёды так. Ну, я не чуў такого, каб двухгалоска была, ведаеш... Ну, так. Жанчына агучвае жаночыя, мужчына мужчынскія ролі. Гэта хутка. Зразумела. Гэта прасцей. То бок, давайте так, калі ты робіш шмат галоску, то бок там
7 удзельнікаў, табе трэба, каб субцітры, па якіх ты агучваеш, былі размеркаваны на 7 чалавек. І размеркаванне вось гэта вось субцітру, яно займае час. Гэта асобная праца. Это не так, что там просто в субтитрах написано актер номер 1, актер номер 2. А хто гэта прапісвае? Я думал, что в субтитрах звычайно это уже прописано, ці не там голос 1, голос 2, голос 3. Калі ты заказваеш субтитрамі набіта, вот як мы зрабілі або будзем рабіць, ну, як мы зрабілі з факхам Холл, там я ўжо попрасіў перакладчыка і размяркуй адразу па ролях, так? Але калі ты бярэш якія-небудзь левыя субцітры, якія да цябе хтосьці рабіў, просто пад фільм, каб яны былі, просто голыя з кіно, якія выдраліся і ўсё, там так, там не будзе нічога. У 99% там не будзе нічого, там будзе просто тэкст. І табе трэба... час. Ну, напрыклад, так, ты ну, як гэта працуе? Ты бярэш, напрыклад, ужо гатовыя субцітры па-беларуску. Ну, табе трэба іх размеркаваць, калі у цябе там будзе 5 удзельнікаў. Ну, ты вось садзіся і размяркоўваеш па ролях вось усе гэтыя вось радочка. Іх там можа быць па 2000 на фільм. Ну, так, бывае такое. Калі у цябе двухгалоска, то ты просто, ну, вось, слухай сваё, вось, жаночае твае, ідзе агучвай. Там ніякага размеркавання ўжо можа і не быць. Ну, гэта прасцей, гэта хутчэй. Боже мой, у цябе на монтажы будзе не 7 сцежак, якую табе трэба будзе, ведаеш, кожную праслухаць, апрацаваць, а толькі 2. Ну, гэта файна. Такое пытанне, а калі больш за аднаго чалавека, калі вось трэба гэта размеркаванне рабіць, я правильно разумею, што кожны чалавек записываецца асобна, не чуючы суседніх рэплік? У асноўным так і адбываецца. То бок у цябе ёсць... Як гэта сходзіцца потым па эмацыянальнаму там... Бывае, што не сходзіцца, то ты перапісваеш. Перапісваеш. Ну, бывае, што не сходзіцца. Ёсць монтажор або монтажорка, якая проста збірае потым усе гэтыя сцежачкі і праслухвае ўсю сцежку ад канца, увесь фільм там ці серыял, ці серыю ад пачатку да канца правярае там на памылкі, каб вымаўленне было нармальнае, напрыклад. Ну і вось калі ўжо нешта там трапляецца, ведаеш, калі там інтанацыйна ты не трапіў просто таму што ты там не ведаў, або не ўзяў гэты момант пад увагу, або недастаткова там зэмацыянаваў. Вось, ну бывае. То просто, ну, потым прыходзіць правачка або спіс правачак, і ты садзіся яшчэ асобна записваеш па кавалках вось гэтыя вось правачкі, як напрыканцы гэта просто як мазаіка, якую табе трэба будзе сабраць. Окей, ну агульны эмацыйны склад таго, як ты павінен агучваць, ён звычайна бярэцца з арыгінала як рэферэнс? Ну, вядома, ты як агучкер, так, ты слухаеш. Ну, ідэальна увогуле заўсёды мець нейкага там рэжысёра дубляжа, які табе будзе падказваць. Вось тут ты не дацягнуў, зрабі так, тут ты наадварот там перайграў, тут спакайней. Мы не маем такой магчымасці. Мы ўсе записываемся дома, і, ну, хто як запісаў, так і запісаў, потым выправім, калі спатрэбіцца. Ну, вядома, ты глядзіш пры гэтым на арыгінал, ну, як там кажа твой персанаж, ці ён напужаны, ці ён, наадварот, неяк усхваляваны, ці ён раззлаваны. І гэта ты таксама ўлічваеш і, ну, старайся перадаць, калі ты не проста начытваеш нейкую там манатонную агучку, а калі ты яшчэ хочаш і акторачку сваю падключыць, то ты старайся і гэта перадаць. Вядома, арыгінал дапамагае. Што адбываецца, калі субтытры не супадаюць па даўжыні? Ну, субтытры могуць быць вельмі доўгія, чалавек можа проста хутка чытаць іх. Не супадаюць па даўжыні прамаўлення. У самым пачатку, калі пачынаецца працэс агучвання, трэба, давай так, нават не працэс агучвання, калі ўвогуле пачынаецца праца над нейкім праектам, трэба дамовіцца. Вы робіце або дубляж, або штосьці вельмі блізка да дубляжу, або вы проста робіце закадр. Закадр гэта ў чым розніца адразу, давай? Напрыклад, у тым, што ты можаш вылазіць за таймінгі.
То бок дубляж гэта калі ты вось вуснамі размаўляеш Дубляж так, як у гэта кіно? вось падаючым. так у тебе там таймінг мусіць быць 1:1 вось да мілісекунд, ну ці каля мілісекунд. То бок калі там персонаж перастаў размаўляць, ты таксама мусіш паспець перастаць агучваць гэтую фразу. То бок каб не было гэтых дысанансаў, ведаеш, вось калі успомніць 90-е, калі там самым голасам агучвалі, там ён уже памёр, а яго фразу яшчэ даагучваюць, ведаеш. Самы голас гэта прикол такі быў, ці гэта чалавек так размаўляў насамрэч? Яго была, я не памятаю, як валадарскі, не валадарскі, у яго была у яго былі праблемы, ось. Крышачку у нас так мось размаўляў. Калі што існуе таксама вельмі падобная дзеля жарту зробленая гучка па-беларуску гнусавенька. Сур'ёзна. Я вам больш скажу, тэрмінатар агучаны па-беларуску гнусава. Офігенскі. І зубастыкі я яшчэ рабіў таксама дзеля кека. А дзе его можна паглядзець? На кінакіпе? На кінакіпе ёсць. Клас. Вось я гэтым займуся на выходных. Гэта жарт, які зайшоў занадта далёка. Мы нешта разганяліся ў твітары і разганяліся да таго, што нехта там прям заказаў агучку тэрмінатара за грошы па-беларуску гнусавую, просто як ностальжы па тых, ведаеш, калі бацькі былі маладыя, калі ўсё было на касетах. Вось, я таксама дзеля жарту зрабіў зубастыку. Там фільм 500 радкоў, 1,5 гадзіны. Сур'ёзна? Там вельмі мала чаго было рабіць. Вельмі мала, насамрэч. Дык вось, даберства, дубляванне, так? Дабінг і закадр. І закадр. Закадр там, дапушчальна, калі ты там не ўкладзешся, там няма такіх жорсткіх патрабаванняў. Пажадана, вядома, каб у цябе там, не было вялікага расінхрону. Гэта што рабіць? Трэба, каб даўжыня рэплік перакладзеных супадала з даўжынёй рэплік арыгінальных. То бок трэба перапрацоўваць сам тэкст. Трэба працаваць у першую чаргу над перакладам. Перакладчык мусіць зрабіць так, каб у цябе там фраза «fuck you» не была «а не пайсці б табе да ліхай матары ба-ба-ба-ба-ба-ба». Разумееш. Мне есть кананічны прыклад. Я праз шыі перакладаў з ангельскай на беларускую момант, дзе Гэндальф стаіць і крычыць «ты не пройдзеш». Так, і ён там просто на нешта типу ты ніколі тут не пройдзеш, таму што я вельмі гэтага не хачу штосьці. Так. Вось гэта ўжо закадр. Вось штосьці кшталту такога. Увогуле магу сказаць, што наколькі я магу адсочваць і бачыць гэта ўсё, нават у закадры нашы беларускія перакладчыкі стараюцца захоўваць даўжыню перакладзеных рэплік. То бок каб яны не вельмі адрозніваліся. Яны вялікія малайцы, за што ім шчыра дзякую. Нават жа ў закадры у цябе таксама ёсць абмежаванні, напрыклад, там калі ўжо другі чалавек пачаў гаварыць, ты ж не можаш папярэднюю рэпліку яшчэ прамаўляць, ці можаш? Крышачку дапушчальна. Крышачку дапушчальна. Можна пасунуць. Вось у плюрыбусе, наколькі я бачыў, гэта можа быць такое. Мы стараемся гэтага пазбягаць, але калі там на нейкую долю секунды у яго вусны ўжо самкнуліся, а ты там мусіш сказаць там напрыканцы там я не ведаю там я не ведаю, ведаеш, ты можаш гэта зрабіць. Яго самкнуліся, ладно, але калі ўжо ў іншага персонажа вусны адкрыліся, а у цябе яшчэ папярэдні персонаж кажа. Слухай, мы зараз размаўляем пра нейкія такія ўжо долі секунды. Калі гэта крытычна, калі гэта крытычна, калі гэта ламае, ведаеш, успрыманне, то лепей ужо папрасіць там або змяніць тэкст, або там неяк уціснуцца. В прынцыпе, уціснуць ты сваю рэпліку можаш толькі змяніўшы тэкст. Вось. Гэта не так складана. Гэта не так складана насамрэч. З закадрам окей, але з дубляваннем нават ты же перакладчык, гэта нейкая спецыялізацыя яго павінна быць, таму што ён же павінен фільм гэты глядзець і там неяк прамаўляць, каб гэта ўсё укладалася, хуткасць. Увогуле так. Увогуле на прафесійных студыях ёсць нават нешта там укладчык, нешта такое называецца, яму трэба будзе
Так, яму трэба будзе падганяць, ведаеш, пад вусны, пад рухі вуснаў, вось гэтая вось фраза, ну, то ўжо нейкае такое задротства, якое я не разумею. Увогуле трэба, каб у цябе было, ведаеш, ну, вось даўжыня там, не ведаю, там 0,8 секунды вось на гэту рэпліку. Значыць, ты арыгінал мусіш зрабіць таксама даўжынёй 0,8 секунды. Не 0,7, не 0,9. У закадры можна і 1 секунду перакласці. Нічога страшнага, конечно, з табой не стане, з даберам таксама. Ну, а дубляж гэта ўжо, асабліва там прафесійны, які робіцца за адносна вялікія грошы. Там ужо вялікая праца ідзе і над тэкстам. Таму што толькі маючы добра падрыхтаваны тэкст, ты зможаш добра агучыць. Паговорили про суполку, про гісторыю, про тое, хто існуе. Давай цяпер яшчэ распавядзем нашим слухачам і гледачам, слухачкам, гледачкам про тое, дзе ўсё гэта можна глядзець. Якія ёсць бесплатныя і платныя ресурсы, на якіх можна паглядзець, паслухаць агучку беларускую. Ну, Вока ТВ, па-першае. Гэта з платных афіцыйных, так? Гэта платны афіцыйны, не ведаю, наколькі я там у іх усе агучкі легальныя і субцітры легальныя, гэтага я не ведаю, але ну там як бы даволі такі вялікі каталог ці каталог контента. Далей што ў нас ідзе? Ёсць такі праект, мала хто пра яго расказвае, belmult.online. Так, я тебе потым... Ну, што потым магу і зараз у чацік просто Давай. Гэты праект канцэнтруецца менавіта на мульціках. За што яму шчыра дзякую, ён таксама дапамагае ствараць новыя штукі, новыя агучкі і пераклады. Ну, такі вось каталог. Там ёсць... Ну, не той, каб у нас увогуле шмат мульцікаў, але штосьці там ёсць. Потым што ў нас? Это таксама як бы бесплатна. Потым Кинокипа напаў бесплатна, бо там ёсць, гэта, напэўна, адзін з самых буйных каталогаў ці каталагаў, не ведаю. Калі они бел не ўлічваюць. Так, давайте Кинокипа, вось. Вядома, не бел. Карці, Кинокипа не бел. Там таксама можна глядзець, на Кинокипе ёсць, ну, там можа патрабавацца падпіска на патрэоны або кофі. Ну, таксама адна з донатных такіх суполак, не суполак, пляцовак. Пляцовак, так. Вось, не забывайце падтрымліваць Кинокип. Вось, там на сённяшні момант, калі я не памыляюся, існуе магчымасць толькі ў крыпце, бо цяжкавата збіраць грошы на пірацкае агучванне легальна, гэта ўсё вельмі актыўна блакуецца, таму крыптой. Вось, калі хочаце, маеце там якіх $5 у крыпце, то, калі ласка, лепей Кинокипе, гэта дапаможа аплаціць хостынг. Усё патрабуе грошай, то бок відэа. Зразумела, конечно. Асабліва, калі гэта захоўванне. Там ім грошы патрэбны просто на пастаяннай выснове, таму што яны пастаянна вытрачаюцца на ўсе гэтыя рэчы, каб захоўваць файлы і даваць ім потым глядзець. Так. Анібел, вядома, на Анібеле таксама можна аддзячыць аўтарам, хто пераклаў там ці агучыў. Ну, Анібел, напэўна, там я не ведаю, колькі тысяч гадзін контента, там у них кожны дзень нешта выходзіць, кожны дзень. Гэта, напэўна, самы буйны каталог усяго. Ці каталог. Як? Потым напішыце ў каментарыях. Дырэкторыя, ведаеш, у англійскай яшчэ дырэкторыя кажуць, можна. Ну, вось. Спісаў, вось так скажу. Што у нас яшчэ ёсць? Слухай, ну ёсць, вядома, тэлеграм-каналы. Тэлеграм-каналы? Я не чуў. Ну, культурны каток, я ведаю, у іх ёсць. Культурны каток. Я не ведаю, наколькі яны папулярны. Культурны каток выкладывае свае працы ў тэлеграм. То бок прям файлы там выкладваюць, і можна файлы глядзець. Але ж там абмежаванне 4 гигабайты. Ну, большасці гэтага хапае. Баравік, торрент-трекер. Ці ён не шануецца? Чаму ён не шануецца? Ну, я прыватнасці люблю. Ну, я люблю. Піратамі, ён не шануецца. Так, я просто забыўся. Ёсць baravik.org, таксама торрент. Яшчэ я знайшоў лагодны цмок, невялічкі зусім сайт, на якім там
ёсць фільмы. Я не ведаю, можа гэта студыя якаясьці, можа штосьці яшчэ. Я думаю, там ужо даўно нічога не выкладваецца. Я вялікі прыхільнік пірацкага аднаго сервісу. Адразу скажу, я шмат хто ведае, як я да пірацтва ставлюся. Я ставлюся так, што беларуская мова праз пірацтва і культура прасоўваецца, таму беларускім нармальна гэта выкарыстоўваць. Але я хоць і плачу Netflixу, гляджу я фільмы на кінапабе. Напэўна, шмат хто таксама робіць. Гэта здравенны пірацкі сервіс, які робіцца нармальнымі расейцамі. Я некаторых з іх ведаю. Это да чаго? Я вельмі здзівіўся, калі даведаўся, што ў нас у беларусаў таксама з'явіўся такі сервіс падобны. Скрынка. Скрынка, так, вядома. Плоціш грошыкі і глядзіш кінцо. Плоціш грошыкі, глядзіш кінцо, з гэтых грошыкаў таксама ідуць на аплату хостынгу і ўсё таму падобнае. Там ёсць працы, якія можна знайсці у вольным доступе, ёсць працы, якія за паеволам схаваныя. Яны нават зборы, па-мойму, робяць так на агучку пэўную. Ця, можа, памыляюся. Напэўна, не. Не Напэўна, не. Не ведаю, напэўна, можа штосьці ёсць. Ёсць тэлеграм-канал, можна ў скрынкі, там усе дэталі ёсць. Слухай, а вось тое, што яны робяць платны доступ, напрыклад, кінакіпа там па больш частцы дае ўсё бясплатна. Гэта неяк уплывае на рэпутацыю скрынкі вось у вашых колах? Тыпу, што вось грошыкаў захацелі зарабіць ці не? Ці нармальна цалкам? Слухай, у маім выпадку не ўплывае. Мне як бы і тое мне ўсё адно. Я за тое, каб сервісаў было як мага больш. Не дай бажэ штосьці здарыцца з кінакіпай, гэта будзе вялікая страта. Таму падтрымлівайце кінакіпу. Не забывайце падтрымліваць скрынку. Там хлопец таксама вельмі шмат чаго робіць, у тым ліку і за ўласны кошт. У мяне пытанне адсюль, я думаю, не шмат кого, но у кагосьці оно таксама ўзнікне. Ўсё ж такі, як бы мы не хацелі, шмат беларусаў глядзяць кіно на расійскіх і украінскіх сайтах. Ось я там, напрыклад, выкарыстоўваю для ангельскамоўнага прыватнасці кіно, ось гэты сервіс Кінапаб. І я заўсёды здзіўляўся, што на гэтых усіх сервісах ніколі не з'яўляецца беларуская агучка. Там ёсць усе агучкі. Там ёсць украінскія, ангельскія, польскія, арыгінальныя. Беларускай знайсці на такіх сайтах амаль што немагчыма. Чаму так адбываецца? HD-резка пачала даволі актыўна дадаваць сабе сур'ёзна? сцежкі. Там ёсць нават я. Там ёсць уся кавярня, там ёсць Анібел. То бок гэта яны самастойна вырашаюць рабіць ці не. Это не так, што вы прыходзіце, там ім прапаноўваеце ці не прапаноўваеце. Там гэта іх ініцыятыва. Я у 22-м годзе я грукаўся, я хацеў, каб яны там нешта там з маіх прац дадалі. Нешта там яны замарозіліся, мне не адказалі. Я такі, і ладно. Як бы 22-й год, сам разумееш, не да агучак было. Вось. Ім. Бо HD-резка гэта ж украінскі праект. Але потым я гляджу, там ужо і беларуская пачала з'яўляцца, яны самі неяк там гэта ці то парсяць, ці то праз тарэнты яны неяк гэта сцягваюць. А ты разумееш, як гэта тэхнічна робіцца? Яны туды запампоўваюць сам відэафайл, ці гэта проста стужкі аўдыо? Не, там аўдыо ёсць. Я думаю, там просто адзін відэафайл, на які ёсць кантэйнер з відэафайлам, і ў гэтым кантэйнеры у залежнасці таго, што ты на UI-цы выбраў, то бок там, што ты які батон там тыкнуў, табе падцягваецца ў гэтым кантэйнеры адпаведная гукавая сцежка. Умоўна кажучы, калі я ці хтосьці са слухачоў захацеў бы зараз там напісаць у тых падтрымку сервіса, на якім яны глядзяць фільмы, што вось у нас ёсць беларуская агучка, калі ласка, вазьміце іх. Што трэба яшчэ гэтым людзям дадаць? Аўдыофайлы ці спасылкі на якісьці RSS-стужкі, я не ведаю, ці на торрент просто? Я не ведаю наконт RSS-стужак, і ці змогуць яны іх увогуле, іх же абнаўляць трэба пастаянна. Просто вы ж распаўсюджваеце MP4 файлы, вы відэа распаўсюджваеце. Я не бачу, каб можна было просто стужку неяк сцягнуць. Стужку MP3 якую-нибудь ці WAV. Стужку ўжо самому неяк выдзіраць спатрэбіць. Тады трэба будзе. Шчыра, я не ведаю. Як бы я ж кажу, я адзін раз напісаў у HD-резку, у нас на гэтым заглохла. Яны казалі, дашлі нам торрент-файл. Я стварыў торрент-файл з фільмам. Карацей, на баравік ім спасылку даеце?
і яны з баравіка ўсё што трэба. Ну так. Я думаю что торрент, ну так слухай, на баравіку ж таксама там гук не асобна, яны Ну, неяк так, яны там мусяць відэа. Напэўна іх неяк аўтаматызавана забраць. аўтаматызавана. Ну так што аж дзірэцка сабе дадае, наконт астатніх я не ведаю, бо я імі не карыстаюся. Ці правільна я разумею, што з піратскімі сервісамі больш-менш зразумела, там гэта з'яўляецца, як ты сказаў, а напрыклад на Netflixе з'яўлення агучак вашых гэта немагчыма. Я чат ГПТ-шаў гэтую тэму у свой час, і не толькі я, камбэк таксама, я думаю, не толькі камбэк, і астатнім таксама было б цікава у легальную, ведаеш, пагрукацца ў гэтую штуку. Цяжка, вельмі цяжка, таму што ў Netflix не працуе напрамую з такімі людзьмі, як мы. Мы для іх ніхто. Яны супрацоўнічаюць з верыфікаванымі Netflix-ам студыямі. А сам разумееш, як асабліва няма. Не, ва ўсёй Украіне толькі адна фірма, якая верыфікаваная, праз якую праходзяць усе ўсё. Там толькі рэальна адна фірма, якая прайшла верыфікацыю ці валідацыю, каб адпавядаць стандартам Netflix. Блин, ну это, конечно. Потым я ўключаю расійскія субцітры, якія праз Google Translate, мне падаецца, былі зроблены на Netflix. Я такі, малайцы, прайшлі вы верыфікацыю. Ну, то бок там абсалютна нейкая, там не паўсюль, але, ну, бывае нейкая ерундзістика. Карацей, туды пакуль шлях закрыты нам. Я не ведаю нават, ведаеш... Куды грукацца не зразумела, так? Нават, ну, слухай, ну, па-першае, я не ведаю. Вось мы беларусы, нам да каго? Да украінцаў ісці? Ну, да палякаў. Нам пісаць у саппорт Netflix, у палякаў ёсць там нейкія сервісы такі, напэўна. Можа быць, ну, трэба нешта зрабіць, каб яны проста сярод вось гэтых сотні эмейлаў, якія ім могуць за тыдзень прыйсці, каб яны проста на цябе звярнулі ўвагу. Каб яны проста ўзялі, каб яны цябе проста заўважылі. Што ім па сотні эмейлаў для дадання ўслякіх аўдыастужак дадаюць? Ну, я пісаў, мяне прыгнорылі, ну, я не ведаю, што мне яшчэ зрабіць, разумееш? Ты на беларускай пісаў? Я пісаў украінцам, я пісаў у украінскі сервіс. Я не памятаю, на якой мове, напэўна, пісаў. Я пісаў у той верыфікаваны, проста я хацеў спытаць, хлопцы, а што можна зрабіць, каб, там, ведаеш, дасягнуць маю мэту? Вось, што вам патрабуецца? Ці магчыма ўвогуле нам скантачыцца, разумееш? Я пісаў у тую фірму, якая робіць субцітры і дасылае агучку ў Netflix. Ну, вядома, мне ніхто нічога не адказаў. Ну, блин, шкода, не, конечно. абсалютна Ну, проста. але, блин, напісаць самае яшчэ раз цяжкае можна. Ну, гэта, я не змушаю, я не прымушаю, я просто... Я не хочу грукацца ў зачыненыя дзверы. Мы ёсць наш дзірэсцы, дзякую ўжо і за гэта. Я просто чаму пытаю про Netflix? Але падтрымліваем сваё. Это по-любому, гэта трэба. Я яшчэ про Netflix пытаю, бо я думаў, можа гэта неяк з аўтарскім правам можа быць звязана. Ці не? Ці аўтарскае права гэта звычайна проста простое, што вы там недзе ў онлайн-кінотэатрах відэа менавіта паказваеце і праз гэта да вас дакапацца могуць. Я думаю, што не. Я думаю, што трэба проста працаваць легальна, то бок ты мусіш быць як ООО, якая-нибудь ООшка, то бок ІП, я не ведаю. То бок ты мусіш быць зарэгістраваным як фірма, як нейкая кампанія, па-першае. То бок немагчыма проста напісаць у Netflix, як вось я, ведаеш, я зрабілі, вось вам субцітры. Ну, вядома, ім такое не патрэбна. То бок твая праца мусіць быць не ад нейкага там дядзі Пеці, а ад кампаніі. Я не кампанія, ты не кампанія, разумееш? Мы нават не індывідуальныя прадпрымальнікі. Вельмі шмат пытанняў. Ну вось, вельмі шмат пытанняў, проста незразумела, з якога боку падысці проста, каб цябе заўважылі. Не ведаю, шчыра, не ведаю. Калі хто разумее, калі ласка, падкажыце проста з чаго пачаць. Я пачынаў, мяне праігнорылі. І не толькі я пачынаў, паверце. Таксама ўсё складана ў гэтым плане. Давай, калі сюды ўжо залезлі, то троху яшчэ пра аўтарскае права паразмаўляем. Чаму гэта такі балючы нюанс у вашай працы? Аўтарскае права. Чаму на скрынцы напісаны такі файны тэкст?
Я думаю, там напісаны такі файны тэкст, калі не ведаеце, зайдзіце на скрынку раздзел праваўладальнікам там, так? Так, Я думаю, што проста у скрынкі падгарэла срака праз шматгадовы ігнор вось менавіта нашай сітуацыі. Маўляў, вы не хочаце Калі рабіць ты хочаш. беларускамоўную агучку, то мы будзем самі рабіць, не замінайце нам. Калі ты хочаш, калі ты маеш рэсурсы, калі ты маеш каманду, і цябе проста ігнораць усе, нягледзячы на ўсе твае мэйлы, бо я ведаю, што скрынка ён грукаўся, ён стараўся легалізавацца, ён сам пра гэта пісаў. Это не нейкая там інсайдерская інфармацыя. Ну нічога, гэта як вось у гэтыя дзверы грукацца, табе ніхто не адчыніць. Ну ты тебе просто пускаюцца рукі, ты такі, ну значыць я ствару свой сервіс і буду рабіць там усё, што хачу. Ідзіце ўсе лесам. Балючае пытанне, таму што, хочацца неяк вылезці з пірацкага балота, калі ты шмат гадоў нешта робіш. Што значыць з пірацкага балота? Ну, вас ніхто у суды не таскае, ніхто там нічога вам не робіць. Адзінае, што ў кінатэатрах не пускаюць гэтыя фільмы і ўсё. На стрымінгах нікога няма. На стрымінгах, окей, так. Стрымінгі ж сёння вельмі папулярны. Пытанне нават не ў кінатэатрах. Хочацца рабіць... Разумееш, калі ты легальны, ты можаш атрымаць легальна фільм, серыял, мульцік яшчэ да выхаду, як заказ на пераклад і агучку, і зрабіць вось прамк-рэлізу. І гэта будзе круто. То бок, калі выходзіць адразу там вось новая стужка, і яна ёсць і на украінскай, і на беларускай, і на расійскай, і на казахскай. І, гэта файна. Нават гэта ўжо плюс будзе для нас. Ты выходзіш на легальны ўзровень, вось, там, выйшаў фільм ад Дысне, вось, адразу з беларускай агучкай ад студыі, там, кавярня. Гучыць круто. Нібыта кінаконг маглі б такім займацца. Нібыта. Я не ведаю, што там адбываецца. Я думаю, што маглі б. Але з іншага боку, можа, з Беларусі проста праз санкцыі шмат хто не працуе сёння. Можа быць. Можа быць і так. Дробныя студыі, слухай, можа быць, вось, калі яны робяць там ту ж Заатопію ці Зверополіс, уже не памятаю, як там яна лакалізавана была назва. Вось, нават калі яны не супраць, то трэба для іх неяк дагрухацца. Слухай, там же з того, хто рабіў там, не памятаю, якая студыя рабіла Заатопію? Не узгадаю. Хай будзе Paramount, магу памыляцца, хай будзе Paramount. Там ж працуюць такія ж самыя людзі, як мы. Там цэлы аддзел, які займаюцца вось дыстрыбуцыяй. Што такое Беларусь для іх? Яны там у 10 000 кіламетрах намалявалі мульцік, і трэба да іх неяк дагрухацца. Я не разумею, як гэта рабіць просто. Ёсць жа маленькія краіны, яшчэ і меншыя, чым Беларусь, але ў іх атрымліваецца. У сэнсе гледачоў там можа быць нават і менш. Ладно, на беларускай мове, напэўна. Лёша, не забывай, што моўная сітуацыя у Беларусі не на карысць беларускай мовы, і усе дубляжы, яны проста бяруцца з Расіі. Ім прасцей просто купіць, арендаваць. Я не ведаю, як гэта працуе для паказу ў тых жа кінатэатрах. Сёння ўвогуле гэта можна рабіць, ведаеш, на экранах, там ніхто табе не чуў. Вось, але раней, калі там не было вялікіх санкцый, то што у нас было шмат беларускамоўнай агучкі ў кінатэатрах. Так вось, і я пра тое, калі на заканадаўчым узроўні была б такая ініцыятыва, што калі вы хочаце паказваць свае працы у Беларусі, то будьце ласкавыя, калі ласка, зрабіце таксама дубляж на беларускую мову. Субцітры зрабіце на беларускую мову. Гэта б ужо было б вялікі крок. На гэта трэба мець яйцы, каб такое прасунуць на заканадаўчым узроўні. Вось. Вы хочаце, як было ва Ўкраіне? Так, я хачу, каб у гэтым плане у нас было як ва Ўкраіне. Слухай, але у мяне быў адзін кейс, можа, я не ведаю, табе гэта будзе цікава. Мы ж тут ва Вроцлаве ладзілі паказ «Уладара пярсцёнка» ў другую частку. І я ў прыватнасці дапамагаў з арганізацыяй, і мне вельмі хацелася паказаць яго ў кінатэатры. Я нават такі кажу, слухайце, усе грошы, якія хочаце,
пофіг там у нас звычайна калі мы робім такія рэчы у нас там донаты просто нам скидываюць наша суполка і мы звычайна ў 0 выходзім як звычайна 2 разы было а тут я такі давайте у кінотэатры у нас же тут ёсць кінотэатр давайте спытаем я паглядзеў там аренда кінотэатра на 160 чалавек каштавала 2500 злотых гэта $700 мы б 160 чалавек не сабралі але ну 60 бы сабралі мы ў выніку 50-60 чалавек сабралі я подумал что ну окей з накаплення саберу лишь у кінотэатры паглядзець валадара пярсцёнкаў мы напісалі ў кінотэатр гэта афіцыйны кінотэатр і яны нам не сказалі нічога наконт аўтарскага права что тыпу там у вас няма аўтарскага права ці гэта піратства але яны зрабілі афіцыйны запыт у Warner Brothers потому что яны ўладальнікі і не наконт таго ці можна паказаць а наконт таго колькі будзе стоіць паказаць кіно у пэўную дату Так І ёсць такая штука. Чат GPT мне адразу сказаў, што менш чым за $9,000 ой, за 9,000 злотых у цэнтры Вроцлава нават не разлічвай. Я такі окей, а за 2,000 злотых ён кажа, ну за 2,000 злотых можа дзе-небудзь у вёсцы ў 60 кіloметрах у вясковым кінотэатры, то бок там адрозніваецца. Але нам не пашчасціла наогул у гэтым плане з кінотэатрам, таму што Ворнеры проста сказалі, што мы ў гэтым годзе нікому права не выдаём, Таму што ў нас 25 год стварэння валадара пярсцёнка, у нас будуць свае паказы камерцыйныя. Ну, але ось такі кейс быў, так. То бок можна было б дагрукацца. Ну гэта менавіта вось файна. прагляду. Ну, гэта, наколькі я ведаю, трапляе ў раздзел ліцэнзійнай дыстрыбуцыі. Так, ліцэнзію. Трэба набыць ліцэнзію на адзін паказ. Так, вось, ёсць такое. Так. Там якая мова ўжо? Беларуская, расійская, польская, іх не да дупы. Ну, вось. Ну, цікавалі, мы ў выніку знайшлі пляцоўку не кінотэатра, але якая была не менш файная, і 60 чалавек з задаваленнем паглядзелі. Я бачу там такі ўсё касцюмчыках. Так, это у нас тут арганізатарка Эмілія, яна любіць там і касцюмы зарядзіць, і які-небудзь там в паці, у нас там конкурсы былі. Але калі будзе трэці ўладар, запрашаем до нас, прыязджайце, з задавальненнем вас сустрэнем, знойдзем дзе пераночыць і разам паглядзім. І не толькі ўладар, мы любое кіно. Вось, ладно, гэта я растрындзеўся, это мы пра аўтарскае права размаўлялі. Напэўна, тут і скончым з аўтарскім правам. Яго ў нас няма, што пра яго гаварыць. Ну, але ж аўтары ёсць, ужо добра. Давай цяпер, давай перайдзем нарэшце, дарэчы, да агучкі. Ну, мы нібыта пра агучку размаўлялі. Ну, окей. Хочацца базы, прям базавай, уладкаванай, упарадкаванай. Падыдзем да гэтага так. Па-перш, ладно, база далей будзе. Агучка кніг. Заўсёды хацеў даведацца. Агучка кніг. Яна табе зразумелая, блізкая, ці гэта наогул нешта іншае, нейкая іншая галіна, і вы такім не займаецеся. Калі так, то чым яна адрозніваецца ад агучкі кіно і ролікаў? Я буду казаць пра сябе, бо я не займаюся агучваннем, я не начытваю аўдыёкнігі. Ну, але я як бы ведаю, як гэта адбываецца. Але для цябе гэта не выглядае, як нібыта тая ж самая праца. Чытаеш тэкст з эмоцыямі, там, ўсё такое. Ты Ну, гэта вельмі блізка. Гэта вельмі блізка. Адзінае, што ты мусіш спачатку, вядома, ну, калі ты агучваеш відэа, то там табе ўжо твой персанаж сам падказвае, як што мусіць гучаць, разумееш? Але калі ты чытаеш, там жа няма персанажу. Усе персанажы няма рэферэнсу, з якога можна зняць гэтыя эмоцыі. Так, там няма, там перад тваімі вачыма і ў тваіх вушах нічога не гучыць. Ну, але ёсць шмат апісальнага тэксту, нібыта гэта падобнае. Тут трэба працаваць ужо з тэкстам. То бок ты бярэш старонку тэкста і каб зачытаць яго правільна, каб там былі лагічныя паўзы нармалёвыя, каб сэнс не губляўся, каб інтанацыі былі таксама правільныя. Табе трэба папрацаваць з тэкстам. То бок ты мусіш прачытаць тэкст, зразумець, як бы гэта пошла не гучала, але што хоча сказаць аўтар, разбіць гэты тэкст на кавалкі, каб не чытаць усё, ведаеш, манатонна расставіць. Тут у нас пауза, тут у нас такая інтанацыя, бо там у нас ідзе працяг. Тут у нас наадварот падае інтанацыя, бо тут ужо канец думкі.
Вось і гэтак далей папрацаваць над націскамі, расставіць, гэта то бок там асабліва хлусіць, беларускай мове хлусіць, гэта ведаеш, я заўсёды я ніколі не забуду хлусіць ці хлусіць, ой, ніколі не запомню. Вось папрацаваць над гэтым, а потым ты ўжо бярэш і зачытваеш на мікрафон тое, што ты там праверыў з тэкстам. Ну то бок Так, я як бы разумею, што гэта такое, што гэта за праца, але я сам не рабіў не. Табе падаецца, гэта цяжэй ці лягчэй, ці проста адрознае ад гучання кіно? Серыялу? Ну гэта тая самая праца з голасам, там тая самая праца з мікрафонам. Ну мне больш падабаецца вось рылзікі агучваць, калі ты нешта бачыш, спрабуеш там падыграць, адыграць і гэтак далей. Гэта трошки такая манатонная для мяне праца на чытаў. Я калісьці ў свой час вельмі цікавіўся гучкай кніг з тэхнічнага пункту гледжання, глядзеў шмат на той момант яшчэ расійскіх, яны сябе называюць чытцамі, чытальнікі, напэўна, па-беларуску будзе. Так у іх лічыцца хай-левелам, калі ты там праз 5, 6, 7 год агучкі можаш працаваць з чыстага ліста. Тыпу, ты не бачыш тэксту, і ты нават не чытаў твор. І яны лічаць, тыя, хто на досведзе, і яны такім чынам могуць перадаваць нібыта больш шчырую эмоцыю. Бо калі ты ўжо прачытаў, падрыхтаваўся, то ты нібыта не так граеш. Там ужо акцёрская гульня нейкая ўключаецца. Магчыма, гэта цікава толькі ім. Я ведаеш, я ў нейкі момант проста пачаў слухаць аўдыокнігі, і потым у нейкі я слухаў усе аўдыокнігі, якія знаходзіў, а потым я зразумеў, што ёсць аўдыаспектаклі, гэта тая ж самая аўдыокніга, але ідзе чытальнік, той, хто чытае яе, і ён грае голасам, плюс там ёсць розныя ролі, у цябе нават бывае такое, што кожны персанаж агучваецца рознымі людзьмі, і ёсць аўдыоэфекты, музыка ці нейкія там гукі, і я вось з гэтага вельмі ачмурэў і пайшоў проста цікавіцца, як гэта тэхнічна робіцца, і мне падалося, што вось падобна да дабінгу ці проста агучкі. Ну так, аўдыоспектаклі гэта круто. І я не шмат іх чуў, але тое, што чуў, здорава зроблена. Ты па сутнасці слухаеш нейкі твор. Не нейкі твор, слухаеш фільм. Але астатняе мусіць быць у цябе ў галаве. Гукі там класна таксама прапрацоўваюцца. Ну, файныя штукі. Так, гэта падобна. З кніжкамі разабраліся. Цяпер такое пытанне на затравачку. Як ты думаеш, як ты лічыш, ці павінен быць прафесіянальны агучвальшчык, чалавек, які агучвае, быць філолагам ці выдатна валодаць там вымаўленнем і, не ведаю, прафесійна ўсё гэта рабіць нават у жыцці? Філолагам не, вымаўленне так. Падчас агучкі ці ў жыцці таксама... Ну, ведаеш, часцяком ж такое бывае, што... Так. У жыцці, боже мой, размаўляйце хоць на расійскай. То бок дастаткова проста добра папрацаваць над тым кавалкам, які ты агучваеш. У жыцці рабіце, што захочаце, вам ніхто за гэта нічога не скажа. Але вось калі вы берацеся за нейкую справу, то ўжо лепей так, каб у вас там і вымаўленне было правільнае, і націскі, каб вы ў адрозненне ад мяне ставілі таксама правільна. Адукацыя, вядома, актор там ці чалавек там з адукацыяй і практыкай у тэатры зможа нейкую там эмоцыю адыграць лепей і больш трапіць у яе. Ну, такі яны ж не спачатку акторамі-то сталі, яны ж таксама гадзінамі гэта ўсё набівалі руку, язык. Але калі абіраць паміж, напрыклад, ты прадюсер, табе трэба абраць чалавека да сябе ў склад. І у цябе ёсць два варыянты. Чалавек, які мае проста ідэальнае вымаўленне і добра разумее тое, што ён чытае, тое, што ён прамаўляе, але такі не вельмі эмацыйны. І чалавек, які проста ачмурэнны акцёр, ён голасам грае як божанька, але вымаўленне ў яго і там націскі такія сабе, трэба будзе дапрацоўваць, каго б ты абраў. А што мы робім? Дубляванне. Не, тады актора. Бо памылачку выправіць можна адразу, а навучыць чалавека плакаць у кадры гэта іншае. А за кадр, то тады таго то вымаўляе. Добра. Ну, за кадр лепей, вядома, там акторачку ж таксама трэба падключаць. Ну, не ведаю. Ты ведаеш, ёсць два крэслы, на якія сам сядзеш.
Не, я бы выбраў, все ж таки, напэўна, акторушку, бо мне гэта больш падабаецца. Чуць, як там, ведаеш, як там людзі крычаць, там надрываюцца і всякае такое, чым ты будзеш з ідэальна пастаўленым голасам размаўляць як на радыё, з такімі вось прыдыханнямі, нікому не патрэбнымі. Клас пайшоў. Ну, сур'ёзна. Не, акторачка гэта... Памылкі заўсёды можна выправіць, слухай. А вось навучыць чалавека неяк там эмацыяніраваць, гэта больш складана, на мой погляд. Тады давай паговорым, як стаць чалавекам, які агучвае. Што для гэтага трэба? Вось на пачатку давай распавядзі, што трэба з пункту гледжання акторскага майстэрства і ўладання сваім голасам, які то можа ёсць базавы мінімум, ці просто там все сеў, записываешься як можаш, потом сам прыпшаешься. Сеў, записываешь, выдаляешь, зноў записываешь, зноў выдаляешь. Ну як же гэта ўсе там размінкі, ручка ў рот, ты ў гэтым сэнсе? Не, калі пра падрыхтоўку, ты ж пра падрыхтоўку, так? Ну так, давай пра падрыхтоўку. Ці ты агульна хочаш спытаць? Давай пытанне на две часткі. Спачатку агульна, ці ёсць нейкія супрацьпаказанні для агучкі, там, не ведаю, голас нейкі не такі. І потым практыкаванне, як гэта тэхнічна выглядае, калі ты ўжо пачынаеш агучваць менавіта голас свой выкарыстоўваць. Не, ну супрацьпаказанні, калі табе доктар сказаў, не напружвай голас. Ну, напэўна, гэта адзінае. Астатняе залежыць ужо толькі ад цябе, наколькі табе самому там цікава ці самой цікава гэтым займацца. Слухай, мне у інсту бывае пішуць, вось неяк уже давненька не пісалі, но бывала, што пісалі там людзі па-беларуску, беларускамоўныя людзі такі: ой, хачу агучыць. Ну, они нешта, ведаеш, там трапілі там на нейкія рылсікі, такі: ой, класна, ой, я хто-то такі, а дай-ка я ім напішу. Ось, і я такі: ну, вось вам тыпу невялічкі гайдзік, так, з чаго можна пачаць. Вось, калі ўжо будзе табе цікава, то ты можаш да мяне там звяртацца, я, можа быць, там, наколькі маёй кампетэнцыі там выстачыць, я табе там падкажу. Ну, пакуль яшчэ ніхто не вяртаўся. Жаданне трэба, слухайце, жаданне, час. Гэта галоўны, насамрэч. Жаданне, час і, ну, практыка. Трэба практыкавацца, записываць. Шмат хто адвальваецца, ведаеш, просто на этапе: ой, гэта трэба нейкі софт сцягваць, нешта ўсталёўваць, ну, для запісу, так, на кампе, напрыклад. Ты ж не будзеш просто так традзець. А ось, ой, нешта дужа складана, не вельмі-то я і хацеў. І ўсё. Ну, вось. Апішы, што там складанага. Апішы гэты працэс, каб усе зразумелі, нашы гледачы, гледачкі, слухачы, слухашкі, як адбываецца працэс запісу. Менавіта вось толькі гэты кавалачак запісу. Калі у цябе ёсць рэпліка, табе трэба яе запісаць. Вось што ты робіш, як ты там размінаешся, якія праграмы ты выкарыстоўваеш, як гэта вось адбываецца для чалавека, які бы за табой назіраў звонку, там, дзе ці збоку стаяў. Ну, трэба размяць рот. Зрабіць невялічкую гімнастыку. Можна з нейкім коркам. Ну, гэта абавязкова? Мне просто, ведаеш, падавалася, што такое. Можна, ну можна. Гімнастыка, размінка, з пробкай ці без пробкі, гэта ўжо як бы дэталі. Але размяць рот трэба. Там вось гэтай маўленчы апарат, усе мышцы, язык, ну, хаця б там хвілінку ты там уже паразмінайся, гэта ўжо будзе лепей. Бо калі ты на холодную стартуеш, то у тебя там можа, ты там можаш там, напрыклад, ведаеш, гукі з'ядаць, бо, ну, табе цяжка, там, не гатовы. Так што разагрэцца трэба. Ну што, потом ты запускаеш рыпер, кокос рыпер. Усім раю для запісу. Гэта менавіта нешта для агучкі. Гэта софт. Ён ёсць і на Linux, ёсць і на Mac. Вось. Запускаеце яго. Калі гэта відэа, перацягваеш туды відэа, якое, ну, па якому ты мусіш агучваць. Калі ў цябе ёсць субцітры, файл субцітраў, ты імпартуеш гэтыя субцітры ў гэтую ж праграму, там усё цудоўна падтрымліваецца на ўсіх аперацыйных сістэмах.
У тебе з'яўляются субтитры, тут у тебе відэа, унізе у тебя таймлайн, дзе ты можаш записывать свой голас. І ты просто ідзеш по сваіх субтитрах і кавалачкамі, кавалачак за кавалачкам, адзін за адным ты записываешь свой голас. Запісаў, паслухаў, абавязкова ж паслухаць трэба. Не спадабалася, выдаліў, перапісаў. Спадабалася, пераходзіш да наступнага. І гэта вельмі манатонны працэс. Ты... У мяне ўжо тут пытанняў шмат. Чакай. Ты калі відэафайл туды закидываешь, ты ўжо закидываешь відэафайл, у якім няма голасу, і ты толькі свой чуеш, калі запісаў, ці ты чуеш і свой, і героя, ці ты можаш неяк там рэгуляваць, праслухаць героя, потым свой? Арыгінал закидываешь. Там, дзе ёсць гукавая сцежка, крыху цішэй яго можна зрабіць, каб ён табе у вушах не крычаў. І чуеш гэта вось налажэнне і ацэньваеш прыкладна норм ці не норм. Так. Я думаю, так робяць, напэўна, усе. Падчас запісу, калі вось ты націснуў на запіс і агучваеш, ты таксама чуеш героя, якога ты агучваеш? Ты ж цішэй зрабіў, ён у тебе як фонам ідзе, але ты праз мікрафон у сябе ў навушніках гучыш грамчэй. Мне гэта не перашкаджае. Калі табе гэта раптам будзе перашкаджаць, зрабі яшчэ цішэй і записывайся сабе спакойна. Вось, потым слухаеш, каб ты правяраеш, каб ты у вусны трапіў, напрыклад, калі гэта твоя мэта. Калі гэта не твоя мэта, каб ты просто там нешта там надыктаваў, ідзеш просто далей, вось, слухаеш, там пераслухоўваеш, каб памылак не было, каб там гукі не з'ядаліся. Вось. Допустим, запісаў, але ты запісаў сыры гук. Не апрацаваны. У ідэале табе трэба яго неяк падцягнуць, рабіць больш прыгажэйшым, выраўняць па гучнасці, пачысціць ад шуму, бо мікрафон запісвае таксама там шум ноутбука, напрыклад. Так? Вось, табе трэба гэты гук пачысціць. Гэта таксама робіцца ў гэтай праграмцы. Вельмі хутка і проста. Фильтр накладаеш, так, спецыяльныя. Потым па жаданні. Ты можаш на жаданні, ты можаш накласці там... ты можаш выраўніць гук, разумееш, зарабіць яго больш такім кампрэсаваным. Ты можаш накласці туды кампрэсію. Выраўняць гук, это значыцца, чтобы больш-менш ён гучаў на адной моцнасці. Роўна. Скажем так, роўна. Так. Да мінус 3 дБ, напэўна, так? Гэта ўжо больш нармалізацыя ідзе, але агульна так. Так, то бок ты просто дужа гучныя часткі ты як бы зразаеш, дужа ціхія, ты наадварот крыху гэта тое, што кампрэсор робіць, ты іх падцягваеш да таго ўзроўню, як табе патрэбна. Давай так, тут я невялічкую рэмарачку зраблю. Звычайна, калі ты просто агучваеш для кагосьці, ты записываеш сыры гук і адпраўляеш там ужо монтажор гэта сам робіць. А монтажор будзе уже з гэтым так калупацца. Вось, што, наклаў кампрэсор, наклаў эквалайзер, можаш там свой гук, свой голас зрабіць крыху там з іншым адценнем, там, каб ён у цябе больш невысокі, як это так сказаць-то. Што эквалайзер у нас робіць? З частотамі працуе. Каб не такі грувасткі быў, каб прыбраць ці, наадварот, крышачку больш высакавата гучаў, пісклява. Каб ён больш выразны. Давай так скажам. Можна яго зрабіць больш выразны. Можна гэтага не рабіць, гэта апцыянальна. Потым ты рэндерыш гук. Калі цябе ўсё задавальняе, ты яго рэндерыш. Працэс рэндера гэта што? Гэта працэс пераўтварэння тваёй сырой агучкі у MP3 або іншы фармат аўдыё. З накладаннем усіх гэтых эфектаў, якія ты ось зрабіў. Можна з эфектамі, можна без, гэта ўжо, каму што трэба. Вось, ты просто яго зарэндерыў, у цябе ў выніку атрымоўваецца што? У цябе атрымоўваецца адзін файл з тваім голасам, які гучыць, ведаеш, на вызначаных, на патрэбных там, дзе агучка, як это сказаць. На патрэбных месцах, на вызначаных месцах. На патрэбных месцах. І ўсё, гэта і ўсё. Што ўсё, чакай, не ўсё. Нават я чалавек тэхнічна адукаваны, але я не разумею, у мяне ёсць MP3 файл, у мяне ёсць відэафайл, а як мне іх сумясціць, каб я гэты відэафайл адкрыў, там была беларуская агучка?
ёсць два путя. Так. Есть два шляхі. Па-першае, ты можаш адразу відэафайл зарэндерыць у самім рэперы. Мгм. Гэта яшчэ не блин, ўсё. подожди, чакай. А як ты адрендерыш? Там же у тебе стужка арыгінальная, там чалавек гаворыць. Ну ты ж не накладзеш на гэтую гаворку чалавека сваю, гэта ж будзе трабаршчына Ну, нейкая. ты ж не забываеш, што ты ўжо арыгінал зацішыў падчас агучання. Ты можаш зрабіць, напрыклад, сваю агучку, як гэта самы просты варыянт. Просто ты робіш арыгінал там на некалькі дэцыбел, там на 10 дэцыбел цішэй, і твой голас будзе просто гучаць увесь час. Просто грамчэй. увесь арыгінал цішэй, ці там нейкія Так. сярэднія частоты, каб Можна так. Гэта вельмі проста, ну, просто самы просты варыянт, просто цішэй зрабіць. Самы просты, З музыкай самы зусім, з просты арыгінал. эфектамі, там, з гукамі. З абсалютна ўсім. Ёсць такая штука, як дакінг. Дакінг гэта ўжо там крыху падтрахацца трэба. Дакінг гэта робіцца з дапамогай плагіну, таксама ў рэперы. Ён аўтаматычна зацішае арыгінал толькі ў тых месцах, дзе ў тебя гучыць гэта самае. То бок толькі голас арыгінальны ён Голас. заніжае. Усё, увесь арыгінал, то у тебя пачынаецца твой голас, у тебя аўтаматычна вось на гэтую секунду там на некалькі дэцыбел зацішаецца ўвесь арыгінал. Потым скончыўся твой голас, ён аўтаматычна вяртаецца да дэфолтнага значэння. Вось. Ёсць такі варыянт. Это, ну, як сайдчейн дакінг называецца. Вось. Ёсць такі варыянт. Ёсць варыянт праз нейрасетку выдаліць арыгінальны голас цалкам. Пакінуць толькі шумы. Гэта нейкае такое Гэта вельмі файна працуе. Файна. Не, гэта вельмі файна працуе. Жырае лакальна амаль усю аператыву. Гэты працэс, але працуе даволі, ну там ёсць мінусы, ну гэта ўсё уже дэталі. Так можна рабіць. То бок у тебе гэта ўжо ты робіш як бы а-ля дубляж. То бок у тебе будуць выразаны ўсе охі-ахі, увесь голас арыгінала, але у тебе там, напрыклад, будзе чутна ўся музыка, будзе чутны шум вуліцы, напрыклад, будзе чутна там, не ведаю, як сабака гаўкае. Цікава. Я думаў, што для дабінгу недзе бярэцё відэафайл, дзе няма голасу, ну, напэўна ж, кампаніі выпускаюць такія файлы, напэўна. Ну, яны ў вольным доступе іх няма. Ну, слухай, ну ты ўзяў, напрыклад, спампаваў з Ютуба нейкі скетчык, ты хочаш яго агучыць. Ну, вядома, там не будзе такога файла. Слухай, ну, умоўна кажучы, вось, прабач, што я на валадара пярсцёнкаў заўсёды зноскі раблю, проста я яго апошнім глядзеў. Там дабінг быў. І што, гэты дабінг нібыта нейрасеткай рабіўся? Вось гэта зацішэнне? Нейрасетка плюс рукі. Офігеть. Валадара пярсцёнкаў збіралі ўвесь гук у беларускім дубляжы нанова. Офігенскі. З дапамогай арыгінала, з дапамогай нейрасетак і чаго там толькі няма, там вельмі вялікая праца гука рэжысёра. Таму што там гук збіраўся з усяго, што толькі ёсць. Вось. Але калі ты не працуеш над валадаром пярсцёнкаў, то там крышку прасцей ўсё. Вось. Ну, карацей, вось, ты можаш, глядзі, па-першае, ты можаш зацішыць на пэўную колькасць дэцыбел арыгінальны гук, ты можаш зрабіць дакінг, то бок, калі ў цябе з дапамогай плагіна будзе зацішацца толькі падчас твоей гучкі, ты можаш нейрасеткай выразаць усе галасы, толькі галасы, не арыгінальны гук, толькі галасы. Да і ўсё, напэўна. А можаш узгадаць, што за нейрасетка, ці гэта ўжо такое спецыфічнае, непатрэбнае? Ці гэта плагін яна якісьці? ёсць у вольным доступе, зараз я табе скажу, як яна называецца. Ultimate Vocal Remover. Круто. Яна яшчэ і бесплатная, напэўна. Open source. Ну, локальна працуе open source клас. Так, добра. З гэтым разабраліся. Больш-менш зразумела. Давай скончу. Вось. Ты можаш зрабіць вось гэты махінацыі, так? І ўжо ў самім рэперы зарэндерыць відэафайл ўжо з MP4 з гэтым самым, з гукам. Відэафайл з гукам. Але рэпер крыху кончаны.
ён не вельмі добра працуе з відэа, ён файна працуе з аўдыо, але відэо там могуць быць артефакты, таму што ён выкарыстоўвае няродныя там кодыкі трэба, ну, як это, староннія, то бок, ну, чужыя кодыкі трэба ставіць. І ён як бы, ну, бывае там, ну, лепей відэа не рабіць у рэперы, лепей просто ты рэндарыш гук, і потым у абсалютна любым відэарэдактары, хоць у капкаце, ён бясплатны, Ну, просто Final Cut, Premiere Pro, DaVinci Resolve, все што заўгодна. заўгодна. Так, ты просто імпартуеш відэа, асобна аўдыо, робіш, ну, як это, херакс і ў прадакшн. Яшчэ да пытаннішка невялічка, а вось ёсць жа гэтыя відосы, у якіх адразу некалькі стужак. Гэта просто тэхнічная нейкая налада, што ты некалькі стужак у адзін Матрошка відэафайл. ты маеш на ўвазе? Ну так. Напэўна, матрошка. Ну, Калі ты гэта- можаш пераключаць у файле розныя аўдыостужкі. Беларускія, Гэта там, МКВшкі. Гэта МКВшкі, Так, гэта адзін матрошка. відэафайл, які змяшчае некалькі аўдыосцежак. Гэта просто тэхнічная нейкая там налада пры рэндэрынгу, так? Штосьці такое. Гэта робіцца ў асобнай праграме. Оу. Ты матрошка файл, мкв файл ты збіраеш у іншай праграме, якая таксама open-sourceная, называецца мкв tool. Ага. VLC можа быць і можна рабіць, але я не ведаю як, я не ўпэўнены, я раблю гэта ў іншым файле. мкв tool nix редактор, нешта такое, вось, тавок, там ты можаш зрабіць мкв файл, там субцітры можна зашыць туды, як файл субцітраў. Цікава. Ён, напэўна, праз гэта і матрошка не задумаўся. мкв, ну, неяк так, напэўна, я вам матрошка называю. МКВшкі, карацей. Не ты адзін, Ну, што яго файл матрошка контейнер. называеш. Ён, напэўна, там першая літара так расшифроўваць. Але добра, Ну, можа добра. быць. Гэта ўсе пуці? Гэта ўсё, што трэба зрабіць да фінальнага выніку? Ну так, калі у цябе там, напрыклад, пасля рэндеру бывае, што відэафайл, ну, просто вялікі, ну, просто пасля рэндеру бывае, што ён просто там з 50 мегабайт стаў 600. Бывае такое. Ну, можна яго сціснуць, калі хочаш, карыстайся там любой сафцінай. У мяне там, вось мне сябар параіў Handbrake называецца. Таксама ёсць і на Linux. Вельмі файна сціскае відэа і аўдыо. Ну, Амаль Premiere без Pro, статы дарэчы, калі якасці. працуеце, там можна рэгуляваць гэты шырыню бітрейду. То бок колькасць бітоў. Там таксама можна. Слухай, у Кэпкаце таксама можна зрабіць. так? Можна нават на гэтым не сам. Там не такія дэталёвыя налады, але агульна кажучы, можна не замарочвацца. Калі ты робіш просто нейкую там агучку порнамульцікаў на YouTube, то нормально. Можна так не замарочвацца. Вось. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё. Гэта можа гучыць, ведаеш, неяк складана, но насамрэч... Не складана, насамрэч. разы ты паспрабуеш... Тое, што ты апісаў, гэта не складана. Я не ведаю. Калі чалавека ёсць натхненне, літаральна 2 праграмы на камп'ютар усталяваў, пайшоў. Адзінае, што мы не прагаварылі, гэта абсталяванне фізычнае, якое патрэбна табе будзе спачатку, каб працаваць. Да плітлічка, ды ноутбук. Звычайная плітлічка, там за $50 бой, якая за 50 рублёў, 50? не баксаў. 50 рублёў. Рублёў. Так, яе цалкам хопіць для таго, каб паспрабаваць. Яна файна піша. Яна файна піша гук. Для свайго кошту асабліва яна вельмі файна піша. Я не памятаю, як мадэль называецца. Боя нешта там. Боя. На 9 метраў кабелю яе. Вось, просто бярэш, веш, толькі не вот так вось, калі ласка, не трымайся, бо сапсуеце сабе ўвесь запіс. Сапсуеце. Што, дарма хадзіў на курсы беларускай мовы? Вось, вешаеш просто сюды, запускаеш рэпер, нешта там набалбытаў, зарэндеру, паслухаў. Навушнікі абавязкова. Навушнікі, каб чуць Любыя. сябе падчас запісу, так? Ці каб проста працоўваць гук? Каб арыгінал, ну, па-першае, каб арыгінал роліка, калі ён у цябе будзе, не трапляў на запіс твайго мікрафона. Бо калі ты будзеш з дынамікаў запісваць... Што ха-ха? У мяне быў выпадак, калі мне такую сцежку даслалі.
Вось было то бок па-перша, па-другое, так ты мусіш сябе чуць на першых кроках для пачатку гэтага цалкам дастаткова. Калі ты захочаш праапгрэдзіцца, заўсёды можаш купіць нешта вось кшталту вось такого. Слухай, адразу пытанечка, ты мусіш сябе чуць. Я ведаю, што калі ў цябе навушнікі падключаюцца да, напрыклад, карацей, калі паміж мікрафонам і навушнікамі ёсць нейкая аўдыёкартка убудаваная ў камп'ютар, то там ёсць затрымкі некалькі мілісекунд, якія вельмі замінаюць табе запісвацца, і звычайна там знешнія карткі набываюць для гэтага, не? Калі ты так, у знешняй картцы такога не бывае. Ва ўсіх нават даволі танных сённяшніх мікрафонах USB-шных, бо ў мяне гэта не USB-шны мікрафон, ён у мяне у аўдыёкартку ідзе. Але ў USB-шнай мікрафоны амаль, напэўна, нават амаль усе, напэўна, усе маюць убудаваную картку аўдыё. Яна... І ты просто береш... Але ў бой у петлічкі няма, калі што. Просто каб ведалі, у петлічцы такой няма опцыі. Можна купіць які-небудзь фіфайн за $50, за 40, і у ім ужо будзе убудаваная аўдыёкартка, мікрафон, які ты будзеш падключаць навушнікі, якія будуць без затрымкі табе вяртаць праз аўдыёкартку ў самім мікрафоне гук. Так, яшчэ раз назаві мадэль, каб дакладна пачулі. А я не памятаю мадэль, фіфайн нейкі. Фіфайн. Добра, гэта калі пачынаць. Яны проста вельмі распаўсюджаны і недарагія, так. А калі ты ўжо хочаш займацца нібыта, вось ты такі актор, ты валодаеш голасам, ты бібікаў, і табе трэба нешта ўзяць для прафесійнай агучкі. Не маю такой парады. Я не бібікаў. Пагаліўся бібікаў, давай. Не памаладзеў. Так. Слухаю, то што? То што табе, які табе мікрафон патрэбны, навушнікі, патрэбна штосьці яшчэ, напрыклад, не ведаю, шумаізаляцыя, комната нейкая, рэха, каб не было, ці ісці там у шкаф з коўдрай. Калі ты бібікаў, ты ездзіш на студыю, дзе гэта ўсё ёсць. Окей. І ты не дурыш сабе галаву усімі гэтымі дробязямі. Дзетка. Ладно, не, калі сур'ёзна, апаратура гэта не галоўнае. Усе штосьці думаюць, што трэба там патраціць $1000 на аўдыёкартку, ёсць такія. Напэўна ж, не ёсць нейкі стандарт. Вось калі там таго ж валадара пярсцёнкаў, ці вось ты там рабіў гэтага какаінавага мядзведзя, вось там дастаткова добры гук. Ты ж не будзеш на петлічку такое запісваць. Павер, можна запісаць на петлічку і будзе амаль гэтак жа. Сёння, не, я клянуся табе, што сёння вось гэтая вось розніца паміж дарагім мікрафонам, дарагім абсталяваннем і танным мікрафонам, і таннай аўдыёкарткай. Яна ёсць, але яна такая дробная, што я не бачу сэнсу сёння купляць мікрафоны даражэй там за $80, $100, $120. Абсалютна. Не, $100 гэта ўжо іншы левел адбоя, калі адштурхоўвацца. Мы ж сказалі, што боя, і вось наступны левел ўжо $100. $100 там... Так. Глядзіце, не, ува што я раю укладвацца адназначна, гэта ў навушнікі. Нармалёвыя навушнікі, вось як у цябе, як у мяне. Гэта круто. Ты будзеш і сябе добра чуць, яны табе і па-за агучкай могуць паслужыць таксама добра. То бок навушнікі гэта топ. Абавязкова закрытыя, каб ёсць адкрытыя мадэлі, дзе ты чуеш усё навокал і дзе гук з твайго з дынамікаў будзе таксама трапляць у мікрафон. Абавязкова закрытыя. Нават самая танная аўдыётэхніка там за... адкрытыя звычайна набываюць, я цікавіўся, гэта музыканты, калі ім трэба чуць музыку. Не музыканты, а музыкальныя рэжысёры, калі яны слухаюць вакалістаў і павінны яшчэ чуць тое, што там збоку грае. Так, абавязкова мусіць быць закрыты. Або нейкі ўжо там вакуумныя, ведаеш, які проста затычкі такі раз і ўсё. Вось. Будзе крута пантограф сабе набыць. Навошта всё, пантограф, так, пантограф гэта стойка. Навошта пантограф? Пытае чалавека, у якога ёсць таксама файны пантограф. Дзіўна. Я просто падумаў пра поп-фільтр чамусьці адразу. Мне заўсёды пытанне, патрэбны поп-фільтр. Што? Таксама трэба? У сэнсе. Вось гэта вось херня. Не, чакай, у цябе гэта не поп-фільтр.
гэта ж не поп-фільтр, ці гэта таксама поп-фільтр называецца? Ну, ветраахова плюс поп-фільтр. Просто я вось бачу часцяком у агуччыкаў вось такая херня, мне таксама недзе ёсць круглая такая херня з сетачкай. Так, у мяне быў такі. Так, гэта поп-фільтр. Нафіга, што там нейкія гукі Гэта выбухныя ПБ ён прыбірае, каб яны не трапялі на мембрану мікрафону. Такія штукі звычайна выкарыстоўваюцца разам з кандэнсатарнымі мікрафонамі, бо кандэнсатары мікрафону такога паралончыку звычайна не маюць. Всё зразумеў. Вось я, напрыклад, гэта дынамічна, я магу яго зняць. Тут таксама як бы ёсць убудаваная ахова, але яна ўжо будзе слабей, то бок усё чутно, да, на запісе будзе выбухаць. Я гэту штуку надзяваю, нічога не чутно. То бок так. Гэта ўжо такія дробязі, калі ён працуе з гукам, ён гэта ўжо сам нават і зразумее. Вось. Пра што было пытанне? Абсталяванне тэхнічнае. Мікрафон, наушнікі, ноутбук, напэўна, якісьці, на якім можна гэта рэндэрыць усё? Так, MacBook, ноут, на Linux, камп'ютер, ПК, неважна, што. Адзінае, што не планшет. На планшет будзе софт складана паставіць. Немагчыма будзе, напэўна, софт паставіць. У сэнсе планшет з мабільнымі аперацыйнымі сістэмамі ты маеш на ўвазе. Бо ёсць жа зараз планшет. Калі там Windows 11, то, напэўна, можна, так. Але мне падаецца, такі кошт можна ноутбук палепей купіць, там, ці камп'ютер. Можна так. Аперацыйная сістэма, напэўна, лепей ўжо тады вінду браць, бо шмат плагінчыкаў крякнутых, узломаных ёсць на менавіта пад вінду. Ось, калі захочаш там, напрыклад... наконт рэха. Рэха чутна заўсёды. Можна, вядома, абклеіцца вось гэтымі рэхапаглынальнымі панелькамі паралончыкам вось гэтым, але мне б тады жонка адарвала б галаву. А потым яшчэ і ўладальнік, бо я б гэта вешаў бы на вадкія цвікі, ведаеш, ці там яшчэ... Я знайшоў выдатны варыянт, але ён дарагаваты. А што? Ёсць такія ліпучкі ў Польшчы паўсюль, называюцца 3M, можа, ты бачыў. Што гэта? Гэта двухсторонний скотч, на адной стороне якога як это называется, застежка такая, ведаеш, карацей, на адной стороне скотч, а на іншай стороне такія петелечкі пластикавыя, і яны чапляюцца адна за адну. Я забыл, як это называется. Мне здаецца, я штосьці такое... Ты просто заходзіш у любую краму, там у гэтым яно ёсць, у Росмане, і знаходзіш гэты 3M, пытаешься, дзе ёсць 3M ліпучкі, тебе паказваюць. Справа ў тым, што яны вельмі моцна клеяцца да сценкі, таму што гэта літаральна двухсторонні скотч, але ў іх ёсць адна ўласцівасць. Калі ты іх здымаеш, там ёсць такі кончык, за які ты цягнеш, яна дэфармуецца, і яе ліпкая ўласцівасць цалкам губляецца. Вось. Файна. Яна адліпае. Яно не тое, каб дарагое, там просто две ліпучкі, гэта могуць там 4 злотых каштаваць. Табе там на одну панель можа іх там 3 патрэбіцца, напрыклад. Вось. Але ж мы людзі сучасныя, і у нас ёсць плагінчыкі, якія вельмі добра прыбіраюць гэтае рэха праграмна. Яны добра працуюць. Хто б што не казаў, для нашага аматарскага, асабліва ўзроўню, яны працуюць ок. У вас тут яшчэ ж ёсць фора ў тым плане, што вы можаце з гукам папрацаваць пасля. Просто гэты рэхападаўляльнікі ставяць яшчэ, калі там ва онлайне стрімяць, яшчэ дзесьці, дзе табе тут і зараз патрэбна. Так. Калі ты просто дзеля агучвання, то так, там ужо можна гэта ўсё прыбраць. Але ў цябе зараз не вельмі моцная рэха, я амаль не чую нават. Яно ёсць. Адзінае, што ў мяне ж дынамічны мікрафон, ён не такі адчувальны да рэха. Я яго проста блізка трымаю, бо калі б у меня быў мой родаўскі стары, які кандэнсатарны, я бы яго, па-першае, так блізка не мог бы трымаць. Я бы... вось так бы я трымаў. І рэха, мне здаецца, ўжо было бы болей. Бо на кандэнсатарны мікрафоны нельга пісацца вельмі блізка, яны... ты сапсуеш запіс. Вось, з дынамічнымі такога няма. Таму гэта ўсё міфы, што дынамічныя мікрафоны не ловяць рэха. Усё яны цудоўна ловяць. І шумы яны цудоўна ловяць. Проста праз тое, што ты іх трымаеш блізка да крыніцы гуку, то бок да сябе. Гэтае, вось, ведаеш, суаднашэнне паміж тваім голасам і іншымі шумамі, яно даволі вялікае.
Вось і ўсё. Гэта вось адзіная розніца паміж дынамічнымі і кандэнсатарнымі на сёння. Можете браць сабе любы мікрафон, хоць пятлічку. А ўвогуле можна пачаць агучваць на CapCut на мабіле. Я рабіў адзін раз, яна ў мяне ёсць дзесьці ў інтэрнэце, валяецца агучка на пра камбэга рабіў ролик, вспомніў, на CapCut мабільны. Я накрыўся вось так вось коўдрай, вось так цалкам проста, і на мабілу, на мікрафон запісваў гук і мантаваў яго ў CapCut. І атрымалася больш-менш атрымалася. Клас. То бок нават так можна. Сцягваеш сабе, усталёўваеш CapCut і... Я, дарэчы, думаў, што CapCut ён платны. Ён не платны, так? Можна. Ну ты ж ведаеш, як заўсёды, як бы там нейкая частка платная, так, але калі ты там хочаш ужо, і я такі гляджу, такі, ой, хутка там усё будзе платнае, бо з кожным разам, з кожным апдэйтам там яны ўсё рэжуць функцыянал, то бок, ну, пераводзіць у платны. CapCut зараза такі дарагі стаў, я нават не думаю гэту самую падпіску набываць, хай ідуць лесам. Карацей, падсумоўваючы, мікрафон, навушнікі, ноутбук для працы, добры настрой. Жаданне першае. Жаданне. Паспрабуйце просто пазапісвацца. Блін, калі не маеце нічога, маеце жаданне, пазапісвайцеся вы на мабілу. Тыя ж айфоны вельмі файна запісваюць гук. Без праблем. І камера не патрэбна. Я да таго, што нашмат танней, чым блогерам быць. Блогерам усе чамусьці хочуць быць. Ну, напэўна, я не хачу. Сказаў чалавеку, якога вельмі файная камера, дарэчы. Я не ведаю, чаму ты кажаш, што на файная. Гэта звычайная вебка на Full HD, купленая ў 19-м годзе ці 18-м. Бляха, напэўна, проста ў мяне госці прыходзяць са звычайнымі вебкамі ўбудаванымі ў ноуты, і для мяне ўжо і звычайная вебка знешняя. Просто я набыў сабе святло, і ведаеш, можа, яно праз гэта... Ну, гэта знешняя вебка, гэта не ноутбучная, вядома. Зразумела. No. Так, добра, гэта яшчэ не ўсё. Давай скончым апісаннем больш шырокім, як адбываецца агучка ад пачатку, ад пошуку ідэі да постпрадакшну, без унікнення ў сам працэс агучкі, бо ты яго ўжо распавёў нам. Вось, як ты абіраеш кіно, якое хочаш агучыць, што адбываецца далей, там пераклады, не ведаю, пошукі актораў, ці яшчэ нешта, монтаж, постпрадакшн. Ну, глядзі, калі плануецца аднагалоска, і мы пра мяне кажам, ці гэта як робіцца агульна? Пра мяне? Калі я не планую кагосьці запрашаць, то бок я хачу адзін лыч, зомбі-бабры, мне спадабалася гэта трэш-камедыя, давай зраблю, і я такі, ну, я не хачу траціць грошы, каб плаціць камусьці за пераклад субцітраў. Так? Бо звычайна рыхтуюцца субцітры, калі гэта больш-менш сур'ёзная праца, звычайна то бок у нас такі фільм, дзе няма субцітраў беларускіх наогул. Так, калі іх няма, ты мусіш іх зрабіць. Тут шмат хто ўжо адваліцца. Зрабіць субцітры да кіно. Не, ну так мы ж калі мы пра кіно, дык гэта ж, ну, сур'ёзная рэч. Это, ну, сэнсе, а як? Глядзіце, той жа Белмуві, ён выкідвае, ён робіць субцітры да сваіх фільмаў. Ён працуе з субцітрамі. То бок заўсёды можна звярнуцца, і ён табе там, ну, я спадзяюся, ён падзеліцца файлам з субцітраў на беларускай мове. Не, ну давай возьмем сам складаны варыянт. Няма ніякіх беларускіх субтытраў, ёсць тебе толькі там арыгінальныя субтытры. Ну, ўсё. Штучны інтэлект? Не, ніякіх штучных інтэлектаў. Я, дарэчы, рабіў субтытры штучным інтэлектам. Все роўна шмат часу змарнаваў. Я для дакументалкі рабіў, там вельмі шчыльная была дакументалка, і мне як чалавеку недасведчанаму, мне гэта было прасцей, чым з нуля перапісваць, плюс я ж яшчэ не пракладчык, дрэнна мову ведаю. Ну, глядзі, я таксама спрабаваў, я праз ці то DeepL, ці то праз чат GPT я файлік яму карміў,
Не, я не цэлы файлік. Цэлы файлік не працуе. Я па кавалачкамі біў у антропіку, в Cloud. Біў на кавалачкі недзе па 20 хвілін, і ён мне кожны кавалачак у кантэксту змяшчаўся, і кожны кавалачак нармалёва рабіў. Бо калі я файл закідаю, ён там блытаўся вельмі хутка. Ну, давай пакуль я так. Окей, так, добра. прабач. Няма файлу, няма перакладу на беларускую мову, так? Ну, або рабі сам. Ёсць яшчэ варыянт звярнуцца да прафесійных перакладчыкаў, якія табе перакладнікаў, каму як падабаецца, так? Хто у каго школа якая беларуская, вось. Яны табе могуць за там адносна невялікія грошы перакласці, напрыклад, вось гэтыя субцітры. Адносна невялікія гэта колькі, каб разумець, так? Гэта 10 $, гэта 100 $, гэта некалькі сотень дзесяткаў. Насамрэч, як дамовіся, ну, да 100 УЕ можна дамовіцца. Окей. Так. А па тэрмінах звычайна гэта колькі? Калі ёсць час у чалавека, то он можа і за пару дзён зрабіць. Ну, глядзі, звычайны фільм 1200 радкоў. 1300, давай вось так. Радкоў. У субцітрах там 1200 радкоў. Просто у радках складана лічыць, калі ты з імі не працаваў, калі там у звычайных аркушах паперы у кнізе лічыць. Ой, гэтага я табе не падкажу, я не ведаю, я не мераў такімі. Ну, нармальна там. Тэксту нармальна, павер. Вось. То бок тое, што я назваў там $100 за пераклад, гэта яшчэ мы не даплачваем вельмі, таму што трэба сядзець. Нават калі ты прагнаў праз нейкую нейрасетку пераклад, усё адно табе трэба будзе правяраць, правіць, падганяць пад даўжыню фраз арыгінальных. Вось. І ну, хутчэй за ўсё, калі гэта шматгалоска, то перакладчыку яшчэ давядзецца распісваць персанажаў. То бок, які персанаж кажа на кожным радку. Ну, звычайна гэта так робіцца. Ось я, напрыклад, яшчэ кажу, ну, распішы роль. Калі гэта шматгалоска. Калі не шматгалоска, то табе патрэбны толькі тэкст і ўсё. Ёсць яшчэ трэці варыянт перакладаць самому. Ці самой. Напрыклад, я пісьмова не перакладаў нічога. Што значыцца пісьмова? Калі там ёсць... Ну, я слухаю арыгінал, перакладаю адразу на беларускую і гавару... У сэнсе ты не пішаш сабе нататкі, ты адразу на слых? Бляха. Класна быць філолагам. Ну, слухай, я гадамі працую з замежнымі мовамі. Мне як бы ўжо... Ну, факхам хол немагчыма не пісьмова перакласці. Там столькі жартаў гэтых... Боже мой, вылецела з галавы. Гульні, заснаваных на гульні слоў, што гэта просто атас. Вось, ладно. Ну, карацей, можна яшчэ вось так рабіць. Добра, ёсць тэкст, всё. Атрымалі сабтытры. Далей агучваем. Ну, калі ты сам, ты просто імпартуеш іх у Reaper, напрыклад, і ідзеш, агучваеш. Ну, і далей... Так, вось гэта працэс, пра які мы паговорылі. Давай, калі не сам. Калі не сам. Калі не сам, у цябе ёсць, напрыклад, каманда. Некалькі чалавек. Напрыклад, там яшчэ 2 чалавекі. Вы робіце на 3 галасы. 2 мужчынскія галасы, а 1 жаночы. Ты мусіш, бо ты ініцыятар гэтай ініцыятывы, яна цябе трахае, садзіцца і размяркоўваць персанажаў на 3 чалавекі. То бок, напрыклад, там на сябе і на яшчэ 2 чалавек. А звычайных персонажаў шмат? Ці гэта 2, 3, 5, 10, ці гэта могуць быць там... Не-не-не, мы пра персонажаў фільма. Я разумею, персонажаў фільма. Колькі іх там звычайна бывае? Ну... А халеры их ведаю. Ну, штук па 10, 12, 15, можа быць. О. Вось. І ты усе вось гэтыя ролі усіх гэтых персонажаў размяркоўваеш на вось гэтых вось 3 там людзей, хто будзе агучваць. Размяркоўваеш. Вось для гэтага трэба ведаць арыгінал, там, напрыклад, каб не было нейкага там місматчу, напрыклад, так, каб там дзед не трапіў там вельмі маладога голасу. Ну, у аматарскім агучванні гэта нармальна, але гэта ідэальна... зразумела. А вось такія кейсы ёсць крышачку больш невідавочныя, напрыклад,
ці можа адзін той же чалавек агучваць персонажы, якія заўсёды побач адзін за адным размаўляюць, і ўвогуле наогул ці трэба Лепей акцёру гэтага агучкі неяк галасы свае змяняць ад персонажа к персонажу? Лепей гэтага ўвогуле пазбягаць і раскідваць на розных дабераў. Калі гэта ўжо немагчыма раскідаць, то бывае такое, што там як оверлапінг такі, ведаеш, у цябе адзін персонаж твой, а потым зноў жа твой. Ну бывае такое. І гэта не той каб рэдкасць насамрэч. Калі гэта не кажа нейкі дзед або сталы чалавек, ты можаш апусціць свой голас і агучваць гэтага персонажа, напрыклад, вось такім вось нізкім голасам. Калі гэта нейкі малады персонаж, то, ну, напрыклад, сваім вось звычайным маім. То ёсць жа розніца, чуеш, калі вось я так говорю, і калі я говорю, напрыклад, вось так з невялічкімі вось такімі вось інтанацыямі, такі вось бібікаў ставіў. Вось. Так. Цікава, ці будзе ён глядзець? Наўрад ці. Ён тут гучыць вельмі часта, мусіць паглядзець. Бывае, карацей, так, такія сітуацыі бываюць у аматарскім агучванні, гэта, ну, ок, калі у цябе не атрымоўваецца ніяк, ну, няма ў цябе больш людзей, напрыклад, у цябе там толькі 2 мужчынскія галасы, ну, і ніяк больш не атрымоўваецца, ну, будзе, значыць, 2 побач, ну, перажывём як-небудзь. Так што так, такое бывае. Выдатна. Знайшлі людзей, все, далі ім у рукі іхныя рэплікі, яны іх запісалі, і вось у цябе у выніку, ну, мы ўжо разабралі цалкам варыянт да постпрадакшну, калі ты адзін гэта робіш, калі вас шмат, вось табе даслалі гэтыя стужкі, што адбываецца далей з гэтымі стужкамі? Дасылаюцца сцежкі з гукам, ну, то бок са сваімі галасамі. Ты іх сцягваеш, ну, ты іх сцягваеш сабе на комп, імпартуеш у Reaper, таксама, дзе ў цябе адкрыт праект, ну і пачынаеш працаваць, то бок спачатку ты іх гукапрацоўка гэта насамрэч як бы апошні ўвогуле этап, ты мусіш усіх адслухаць, то бок калі ў цябе ёсць ужо усе рэальна усе даберы, ты просто бярэш, ставіш іх туды у Reaper, у праект, і уключаеш і слухаеш усю стужку ад пачатку да канца і выпісваеш памылкі. А хто гэтым займаецца звычайна? Ну, зразумела, што там у прафесійных студыях ёсць нейкая асобная роля, але вось у вас у камандах гэтым займаецца той, хто ініцыятар? Ну, звычайна так выходзіць, так. Звычайна так, хто хоча. Ну, я, напрыклад, вельмі хацеў, каб Факхамхол быў па-беларуску, мне вельмі спадабаўся фільм. Я такі, вось, shut up and take my money, давайте зробім. Вось, я там і грошы. Ну, ладно, грошы-то як бы нашы былі, не мае. Вось, але, ну, час як бы, так, на праверку будзе мой. Вось, то бок ты слухаеш, звычайна гэта мусіць рабіць, як бы, як тебе так сказаць, ну, чалавек, які ўжо ну, не першы дзень працуе з беларускай мовай і ўвогуле вось у агутцы не першы дзень. То бок ты мусіш ведаць, дзе які націск, ты мусіш ведаць, як правільна там вымавіць слова. Ну, пажадана, каб ты ведаў, вядома. Тому бо ты правяраеш. І ты выпісваеш памылкі, у каго там што не так, там, ну, напрыклад, нешта гучыць там няправільна, там памыляешся. Трэба казаць ся. Ведаеш, выпісваеш, тут на такім-то у такі-то тайм-код у цябе памылачка. Вось потым, калі ты ўсё праверыў, ну гэта не толькі праверка на памылкі, это можа быць, напрыклад, ты не ўлез у таймінг, гэта ніяк не выправіць, гэта ўжо, ведаеш, трэба тады мяняць пераклад. Як чалавека не пакрыўдзіць, гэта ж зусім такая тонкая мяжа. Ну, напрыклад, ты напішаш чалавеку, ты вось тут не трапіў у інтанацыю, зрабі, калі ласка, лепш. Чалавек такі, сфігалі. Я лічу, што все тут нормально. Ну, спрачацца заўсёды можна. Ну, і канфліктаў праз такое яшчэ не было. Вось, можна зарубіцца, тыпу, я мяркую, што тут такая мусіць быць інтанацыя. Ну, тады мусіць быць аргументы. Ну, магчыма, там, ну, я заўсёды кажу, я адкрыты, тыпу, даказвайце, што гэта не ок. Што гэта ок, наадварот. Я таксама магу памыляцца, я не прафесіянал. Проста маё ўласнае меркаванне тут ты не дацягнуў. Ці ты не дацягнула, напрыклад, вось. Трэба вось так. І тады ты мусіш паказаць ужо, як.
разумееш, бо калі ты кажаш як трэба, ты мусіш паказаць як трэба. Бываюць і такія вось момант. Вось гомзіка я натаскиваў у свой час, я яму запісваў прыклады як трэба рабіць. Вось. Ну сапраўды так. У асноўным гэта як бы не тое, каб рэдкасць, не часта здараецца. У асноўным заўсёды людзі адкрыты, нармальна, калі трэба перапісаць, без праблем перапішу, вось як бы нічога такога няма. Вось, потым табе Тут яшчэ пакуль далёка не зайшлі пытанне, а як змагацца з перфекцыянізмам? Ты ў апошнім выпуску першага гікаўскага казаў, што у тебя, напрыклад, жонка таксама вушкай займаецца і любіць вось перапісваць сябе там так шмат разоў, пакуль ідэальна не будзе. Як ты да гэтага ставішся? Я не перапісваю сябе шмат разоў, я стаўлюся да гэтага монапенісуальна. Да ніяк, трэба перарасці гэта. І ўсё. Гэта, на мою думку, гэта больш перашкаджае, бо ты стамляешся больш. Я кажу, кінь. Калі будзе дрэнна зусім, я заўсёды табе дапамагу, і іншыя даберы таксама, яны могуць не ўпарвацца, бо гэта чарнавая агучка. Там праўкі будуць ва ўсіх і заўсёды. Штосьці ды дзесьці, штосьці там за твае 200 радкоў, якія ты мусіш агучыць, штосьці будзе заўсёды. І гэта абсалютна нармальна. Гэта ўспрымаецца як частка працэса. Ніхто не крыўдуе. Вядома, калі ты там не пітыш, шлыш, педар. Выпраў мне гэта хутка. Вядома, такога не бывае. Дзякуй Богу. Мы ж усе адэкватныя людзі, я думаю, так. Спадзяюся, пра мяне таксама так думаюць. Калі сур'ёзна, то тебе просто напрыканцы экселевская таблічка, тайм-код праўкі. Я раблю гэта ў Excel, бо, мне здаецца, так мне зручней. Вось. Што яшчэ? Потым ідзе этап правак. Табе дасылаюць на асобнай сцежцы толькі праўкі. Ты іх зноў імпартуеш, потым ты апрацоўваеш гук, выдаляеш шумы, выраўніваеш вось гэты узровень. Гэтыя праўкі, якія прыйшлі на асобнай сцежцы, іх можна неяк аўтаматычна прымяніць к асноўнай сцежцы, ці трэба рукамі там выразаць? Ты просто імпартуеш яшчэ одну сцежку, там ты выдаляеш памылку, выдаляеш на асноўнай сцежцы памылку, і імпартуеш новую сцежку. У тебе ось у выдзеленай, трэба не забыцца выдаліць, бо інакш будзе гэта, ведаеш, ось, будзе дзве фразы накладуцца так. І ўсё. Потым ты працоўваеш, ты там выраўніваеш гук, чысціш яго. Ўсё, гэта мы ўжо абмяркоўвалі. Робіш фінальную стужку. Так. Дарэчы, стужку ці сцежку? Я вось зараз сяжу. Ты просто той чалавек, які схіліў мяне заўсёды сябе выпраўляць і казаць шаі, і цяпер ты кажаш сцежку, я такі стужка ці сцежка? Сцежка гукавая, а стужка гэта ўжо фільм. Сур'ёзна? Я не ведаў. Сцежка гукавая. Я называю сцежка, сцежка. Блин. Стужка гэта таму, што у нас фільмы раней былі на чым? На плёнцы. Так. А гэта была стужка плёначная. Таму стужка, адтуль пайшло. Добра. Сцежка. Ёсць у нас сцежка. Узялі мы гэтую сцежку, убудавалі ў стужку, відэастужку. Всё, у нас ёсць файл. Далей, я так разумею, надыходзіць час постпрадакшну. Гэты файл трэба занесці там на кінакіпу, яшчэ кудысьці, распавесці пра яго. Ці не? Па-першае, зараз мне прыйшла думка, што сцежка-то гэта трапінка, і лепей казаць дарожка, усё ж такі. Всё. Я просто звыкся са сцежкай, вось. Я думаю, нам нашыя моўныя гэты камітэт у каментарах, моўныя інквізітары нам напхаюцца за каўнер. Так, дарожка. Увогуле лепей казаць дарожка, але я ўжо так люблю сцежка, што і пляваць. Глядзі, ты зарэндерыў фільм, ты зарэндерыў гук, зарэндерыў з гэтым гукам фільм, бо звычайна, калі гэта фільм, ты не рэндерыш у какосе, у рэперы, то бок ты яго не рэндерыш. Ты асобна рэндерыш гук, потым яго там ужо у любым рэдактары так склейваеш. Тут такая мяжа, што
афіцыйна я не ведаю адкуль бяруцца гэтыя стужкі сцежкі на іншых відэарэсурсах, бо тут мы пераходзім ужо легальную мяжу. І я не хачу, калі раптам якія-небудзь органы паглядзяць, то я скажу так, я раблю фільмы для сябе, для ўласнага прагляду, для сябе. Я нікуды іх не аддаю, я паняцця не ведаю, праз якія тэлеграм-чаты, каналы і кантакты яны апыняюцца на пірацкіх... Для ўласнага выкарыстання сябром ці сяброўкай дома на праектары, не больш за тое. Выключна для сябе, не займаемся ніякім распаўсюдам, у аніякім выпадку мы законапаслухмяныя людзі, жывём у еўразвязе, мы не такія. А як жа мы будзем зараз размаўляць пра колькі можна на гэтым зарабляць? Ужо ніяк атрымліваецца. Ну давай уявім, што ёсць нейкі дабер, у які б хацеў бы гэтым зарабляць. Давай вось так. Якія бы яго былі варыянты? Ну ён мог бы збіраць, напрыклад, данаты. Крыптавалютныя, напрыклад. Ну гэта самае, што працуе. Можна крыптавалютную, ён мог бы, напрыклад, маскаваць сваю дзейнасць, хаваць сваю дзейнасць пад нешта іншае. То бок ён можа стварыць, напрыклад, там, калі ты ў Беларусі, напрыклад, Бусти. Мне здаецца, Бусти гэта... Так, гэта за мяжой, дарэчы, працуе зараз. Дарэчы, я гугліў гэты момант, Бусти нібыта 2 гады як зышоў з Расіі, але там заснавальнікі расейцы. Просто трэба сказаць, бо я Бусти заўсёды лайном паліваў, казаў, што гэта прарасійская дупа, аказваецца, яны ўжо там 2 гады як выйшлі на мировы ўзровень. Цікава. Ну, карацей, вось, калі ты ў Беларусі, проста з патрыёнам праблемы. І гэта факт, які трэба прызнаць і не хаяць людзей, што ой, ты там... З Беларусі нельга патрыён плаціць? Я не веду. Заблокавана? Выводзіць грошы складана. Выводзіць, так. Па-другое, по-моему, патрыён увогуле праз VPN. Сам доступ да урла, ён заблокаваны. Вось. Тое самае можа быць з кофе. Таксама інтэрнацыянальны міжнародны такі сервіс, ён таксама, напэўна, можа быць у кагосьці там адкрываецца якім-нибудь триб'ют-бот. Telegram. Триб'ют-бот можна так сабе падключыць. Ну, слухай, калі ты толькі пачынаеш, то наўрад ці табе будуць адразу заносіць грошы. Трэба хоць неяк, ведаеш, раскруціцца, калі гэта табе падабаецца. Я, напрыклад, сабе патрыён свой першы ўвогуле завёў праз 3 гады. Слухай, але ж патрыёны там зараз неяк вельмі часта блакуюць. Гэтай гісторыі там... Ну, гэта мінус, так. Гэта ўсё пад вельмі вялікай рызыкай, што табе ў любы час... Трэба вельмі за гэтым сачыць. Гэта дзіўна, таму што як яны гэта выяўляюць? Ну, няўжо яны там прям ходзяць па гэтым суполкам закрытым і глядзяць... Я ведаю, як. Не. Гэта ўсё вельмі... Яны парсяць. Ёсць адмысловыя фірмы, якія дзейнічаюць... на запыт ад праваладальнікаў. Яны парсяць інтэрнэт, яны парсяць усё. Цікава, ці працуе гэта на якім-нибудь OnlyFans, напрыклад. Там же у OnlyFans няма пошуку ніякага, таму што ім нельга рабіць пошук, бо гэта быў порнохаб, а так? І глядзі, мне ж выдалялі тэлеграм-канал менавіта праз... І тэлеграм табе выдалялі праз гэта? Мне патрыён пакуль не выдалялі, але Telegram пакуль не выдалялі. Чакай, табе патрыён не выдалялі? Патрыён. Я казаў першы патрыён. Не, я памыліўся. Увогуле, стварыў першы раз патрыён толькі праз 3 гады сваёй вось такой абыдзейнасці. Вось. А вось Telegram не знеслі. Paramount. Мае агучкі лепей за ваша гаўно. Ось. Жесть. Ну і гэта быў не Paramount, гэта быў не сам Paramount, гэта была фірма, якая займаецца менавіта пошукам копій ва ўсім інтэрнэце. І гэта афіцыйна зарэгістраваная фірма. Мне прыйшоў ліст на e-mail ад прадстаўніцы гэтай фірмы, сказалі, типа, выдаляйце. Я выдаліў, і мне ўсё адно выдалілі Telegram. Такі, ну дзякуй, блин. Вось, я пісаў на e-mail, вядома, мяне праігнорылі. Так, калі б гэта была прыватная суполка, як бы яна пра яго даведалася? Не даведалася б, напэўна, так? А гэта не была прыватная суполка. Калі прыватныя суполкі, яны зачыненыя, але патрыён-то ён адкрыты. І калі на патрыёне
у такіх дабераў, якія збіраюць такім чынам грошы, ёсць і нейкія спасылкі на пірацкія ресурсы або на нейкія там тэлеграм-каналы, дзе можа быць пірацкія ресурсы у вольным доступе, то ім блакуюць і патрыёны могуць. Гэтай фірмы пішуць афіцыйны запыт ці запыт, напішыць у каментарах у Telegram, ну і Telegram ужо тады мусіць выдаліць. Ну і Patreon гэтак жа. Мне падаецца, што і Patreon сам час-подчас правярае, ведаеш, каб заставацца ў легальным полі такія вось штукі, бо ж там піратства нельга, парнуху нельга, яшчэ там, напэўна, нейкія там казіношкі нельга. Яны, думаю, самі час-подчас правяраюць. Таму так, першае, ну гэта данаты, ну з донатамі трэба будзе замарочыцца. Там трэба падумаць, як іх збіраць. Вось у Беларусі, я думаю, з гэтым усё прасцей, бо Беларусі гэта шэрая зона для праваладальнікаў, і там ніхто асабліва замарочвацца не будзе. Асабліва, калі ты карыстаешся такімі вось сервісамі, як, напрыклад, Boosty ці нешта яшчэ там. Я думаў, што там расійскія гэтыя ўжо карані прараслі. Хто там? Не, я думаю, ім абсалютна пляваць на беларускамоўную там нешта. Яны самі з радасцю ўсё пірацяць і кажуць, што яны малайцы. Вось. Ну, глядзі, ну, асноўным мы жывём... давай я пра сябе буду казаць. Гэта данаты, гэта могуць быць заказы. І гэта могуць быць заказы, калі чалавек кажа, напрыклад, я вельмі хачу такую вось стужку, дапамажы, зрабіце што-небудзь. Колькі каштуе агучка гнусавая Тэрмінатара другога? Калі мы канкрэтна пра Тэрмінатара... Колькі б каштавала? Не трэба там натуральна. Не, так яна, ну, рэальна, і быў збор на Тэрмінатара, у сэнсе. Збор быў, окей. Быў збор на Тэрмінатара, ну, там шмат не сабралі, там нейкі там смешны $80, па-мойму. Ну, калі б да цябе чалавек прыйшоў і сказаў, вось, я за твой час гатовы заплаціць. Вось там кіно, 1,5 гадзіны, 80-е, 90-е, баявічок такі. Колькі б гэта каштавала? І гэта за кадр. За кадр у 2 галасы. Ты там і дзяўчына яка-небудзь. Ну, $100 перакладчыку, 100 сабе. На дваіх ці на кожнага па 100? Чалавек, 2 чалавекі. Ну, няхай будзе на кожнага па 50, то бок за 200 можна дамовіцца. Афігеть, ну гэта не шмат. Ну, такі мы ж не прафесіянал-то, Ну, чакай, гэта ты сказаў так, каб нібыта каб контент існаваў, а калі б да цябе прыйшла камерцыйная кампанія, у якой ёсць грошы, і яна б сказала, нам трэба дабінг, нам трэба зрабіць дубліраванне Тэрмінатара другога. Ось. Колькі б ты... $5000. Тады Бібікова паклішам і Крысціну Дробыш. Не, так а вы думаеце, што ўсе грошы мне капаюць? Не, абсалютна не так. Калі ідзе нейкі збор, гэта ж не значыць... Насамрэч, у беларускамоўную суполцы ў шакаладзе заўсёды перакладчыкі. Яны заўсёды атрымліваюць грошы, так? Яны заўсёды атрымоўваюць... Не, так гэта рэальна так. Яны заўсёды атрымоўваюць грошы, а ўсё, што застаецца пасля збору, ўжо дзеліцца сярод тых, хто удзельнічаў. І даберы заўсёды атрымоўваюць нашмат меней. Ну, вось табе прыклад. Вы сабралі 200, напрыклад, 100 палова пайшла на толькі аднаму чалавеку, які працаваў над перакладам. А ўсё астатнія 100 падзяліліся на піва сярод яшчэ тых, хто разумее. Ну, добра, а калі з іншага боку крышачку падысці, вось, уявім сабе, што ты зарабляеш толькі на агучцы. Колькі, ну, уявім, там, у Польшы, ну, $2000, калі у тебе ёсць сваё жытло, гэта будзе дастаткова, каб жыць. Уявім так. Ну, 1,5 нават. Ну, так. Давай возьмем 3000, калі ты здымаеш жыллё. Вось табе трэба $3000 зарабляць. Колькі табе трэба, як даберу, у нармальных абставінах агучваць кіно было б, каб столькі зарабляць. Гэта... Та нам столькі не плацяць. Ну, зразумела, што... Але каб на што арыентавацца? Які ў цябе максімум, як у агучвальшчыка? Ты б мог там... один фільм за один дзень рабіць, напэўна ж не. Так. Не рабіў. Мог бы? Так. Ого. Не, у один лыч агучыць 1600 радкоў, калі ты робіш аднагалоску за дзень, ну, у тебе хутчэй за ўсё, ну, ты 100 месяцаў. 100 месяцаў. Звязкі не вытрымаюць. 100 месяцаў, так. Ты не зможаш
столькі трындзець у цябе голас сядзе. Ну з перарывамі там напрыклад за пару дзён гэта рэальна. Ну мы зараз з табой фантазіруем, то бок мы не жывём у такіх абставінах. Я просто намагаюся зразумець, даберы звычайна у нармальных абставінах можна быць даберам і жыць на гэта. Не зараз не пра беларускія абставіны. Я думаю, што гэта Unreal. Таму што ну нават тыя, хто прафесійна робіць агушку, яны ну трэба, каб быў пастаянны поток заказаў. Пастаянны поток заказаў ну, на беларускай мове мы сёння яго не маем, па-першае. Па-другое, нават калі ён і ёсць на іншых мовах, то там заробкі, наколькі я ведаю, не такія каб высокія. То бок табе, каб зарабіць 3000 баксаў, трэба пахаць і пахаць. Это па-першае. Па-другое, трэба, каб цябе пастаянна запрашалі. Гэта таксама, ведаеш, як бы it depends. Могуць і не запрасіць. Ну і трэці, ну, шаішка наступае на 5-й. Як бы пабачым, што будзе праз пэўны час з дабінгам. Не жартуеш, ты лічыш, што будуць змены праз шаі? Ну, я гуляўся не так даўно з Eleven Labs. Я рабіў там свой жаночы голас. Вось, але ну выйшла крынжовенька, вось, але я думаю, што ўсё ж такі ну патэнцыял вельмі вялікі, бо новыя дата-цэнтры пачынаюць будаваць і 10, 20, 30, 100 мільярдаў зноў уліваць у гэта будуць. Яны будуць неяк спрабаваць шаішку прапіхваць ва ўсе сферы, каб яна прыносіла максімальны даход. Я думаю, што гэта адна са сфер, якая вось можа быць заафекчана, скажам так. Ты цалкам думаеш, што будзе цалкам замена спецыялістаў? Не, цалкам я не думаю. Я думаю, што гэта будзе проста нейкая магчымасць за 5-10 баксаў запісаць сабе штосьці, ведаеш, для свайго там праекта, назовем гэта. Просто менш працы будзе, скажем так. Будзе просто частка працы, частка грошай уйдзе ў карпорацыі замест таго, каб гэта атрымоўвалі гэтыя грошы, хоць ты ж 5-10 баксаў, так, каб іх атрымоўвалі ну, рэальныя людзі. Бо ёсць жа біржы усялякія, дзе ты можаш выбраць сабе актора, сапраўднага актора, ты можаш паслухаць яго сэмплы, то бок прыклады яго прац, ну, жывога чалавека, як ён працуе. І ты можаш звярнуцца да гэтага чалавека, папрасіць да яго, ну, яго, там, табе трэба агучыць рэкламны ролік. Ну, вось рэкламныя ролікі сёння, асабліва на англійскай мове, нейрасеткі, я думаю, што могуць вельмі файна зрабіць. Там табе інтанацыі будуць патрэбныя, я думаю, і... Слухай, вось, ну, можна, просто... я думаю. У нас у праграмаванні ж таксама падобная рэч, але нібыта ідзе да таго, што мы праграмаваць сталі менш, але коду патрабуецца ў свеце не менш. У цябе, як у праграміста, працы па стварэнню кода больш, просто ты выкарыстоўваеш яшчэ там сабе гэтых не дапаможнікаў, ну, так, а інструменты, якія за цябе гэты код генеруюць у большай колькасці. І магчыма, дзесьці ў будучыні праграмісты будуць толькі гэтыя сістэмы налажваць, самі ўжо код пісаць не будуць, але праграмісты застануцца. Можа, у вас таксама штосьці такое, ці тут немагчыма такая супраца? Я думаю, што штосьці зменіцца ўсё адно. Бурбалка гэта, як мы там у апошнім першым гікаўскім размаўлялі, яна хутчэй за ўсё, ну, як бы не лопне. Ну, і нават калі яна там у нешта там выліцца, то я думаю, што нейрасеткі назаўсёды з намі застануцца. Вось. То бок, ну, нейкія тут рухі, я думаю, што будуць. Мне цяжка сказаць, бо я як бы я не ведаю. Мы сядзім па вечарах, надыктоўваем на беларускай мове нейкія там штукі, я там таксама, ведаеш, мне там я не ведаю. Але я думаю, што штосьці будзе. Глобальна штосьці будзе. Ці будзе гэта ці даб'ецца гэта на нас, я не ведаю, наўрад ці. Слухай, а тут цікавае, дарэчы, пытанне. Ты ж такі чалавек, які радзее за тое, каб беларускага больш з'яўлялася. Калі так атрымаецца, што з'явіцца штучны інтэлект, які будзе нармалёва на беларускай мове агучваць, і ты зможаш там 100 фільмаў за месяц рабіць праз гэты штучны інтэлект, ты будзеш больш рады? Я буду больш рады. Я буду больш рады. Мне унутраны, напэўна, трэба будзе цяжка прыняць то, што гэта не чалавек робіць. Бо у мяне дагэтуль ёсць непрыняцце шаішнай музыкі. Сецівіры я слухаю, калі што. Але сунаўская вось гэта, ведаеш, што ў трэд заходзіш, там
паглядзіце, я напісаў песню, і там сумна просто, аж Калі сквозіць. хтосьці кажа, што ён напісаў, і гэта шаі, гэта абздура. Ты згенераваў на максімум, што ты мог зрабіць. Вось, то бок такое я не люблю, я такое не. Калі гэта будзе класна, зроблена, будзем глядзець. Але я ўсё адно мяркую, што гэта не пытанне нават наступных 10 гадоў. Гэта калі і будзе, я думаю, да беларускай мовы гэта дойдзе. Беларуская. Дойдзе гэта, Добра. напэўна, яшчэ праз. Калі ты думаеш, што гэта канец, то гэта яшчэ недзе крышачку больш, чым сярэдзіна. Таму яшчэ гадзіначку. Ёсць у цябе яшчэ гадзіначка? Давай, мяне жонка сёння адпусціла, махнула рукой. Всё з вамі ясна. Задроты. Так, пра кошты паразмаўлялі. Яшчэ хацеў запытаць, ці дапамагае табе твой досвед філалагічны у агучцы менавіта? Давай так. Я не ў перакладзе. дрэнны філолог. Не, я не кажу, што ты добры філолог, я кажу, што ў цябе ёсць адукацыя. Ты лепшы філолог, чым я. У мяне няма такой адукацыі. Ведаеш, што ў мяне па беларускай мове стаіць у дыпломе? У меня была беларуская мова ва ўніверы, я здаваў экзамен па 10-бальнай. Ведаеш, што? Адгадай. Гадай, назови лічбу. Не, калі ты так пытаеш, напэўна, там 7, напрыклад, з паловай, ці не ведаю. Мінімальная 4 у мяне стаіць. Слухай, у мяне нічога няма ў гэтым плане, таму і карацей. Добра, запытаю так. Ці дапамагае табе твой досвед, які ты атрымаў падчас навучання, у тым ліку на філалагічнай спецыяльнасці, у тым, каб працаваць у агучцы? Да не. Мне не дапамагае. Па-першае, я дрэнны... Просто у мяне заўсёды была схільнасць да моў, замежных моў, і мне адносна лёгка яны даваліся, адносна лёгка. У тым ліку мне адносна лёгка далася і беларуская. Калі я пачаў яе больш выкарыстоўваць, то бок я, у мяне за плячыма было як бы расійская родная. Зараз наляцяць. Адная з беларуская. Даражэнькі, я не нарадзіўся ў беларускамоўнай сям'і, я беларускую мову сабе прывіваў. Так што можаце казаць, як хочаце. Вось. Вядома, адна з... Да не адна з, а родная, Всё. Вось. Факт ёсць факт. Я рос у расійскамоўнай... У трасянамоўнай сям'і. Давайте так. У мяне была шуфлядка, бульба і ўсё там такое. Вось. Але мне даволі лёгка... У меня даволі лёгка прайшоў вось гэты пераход на беларускую мову. Безбалюча. І мне трэба было паправіць вымаўленне, мне трэба было пачытаць нармальных кніжак, каб слоўнікавы запас узбагаціць. Узбагаціць, не ведаю, ці можна так казаць. Але ты бачыш, што ты робіш? Ты бачыш, што ты зараз зрабіў? Што? Ты сябе выпраўляеш, ты сябе вельмі часта выпраўляеш. Ты не выпраўляеш іншых людзей, ты не займаешься грамарнацызмам так званым, але ты сам сябе шмат выпраўляеш, і нібыта ты сочыш за ачысценне сваёй мовы. Я сачу, бо мне гэта трэба ў маёй працы. Вось. Калі б я не займаўся агучваннем, я бы не браў бы гэта настолькі пад увагу, і трэба, бо мне потым будзе прасцей агучваць, мне потым будзе прасцей перакладаць. Вось. Так што беражэм карані роднай мовы. Так што так, то бок, пэўныя там, моманты, напэўна, мне было лягчэй, але, я ж не... То, што я навучаўся там на філалагічным факультэце, гэта не азначае, што я там вельмі там выкшталцона стаўлюся там да беларускай мовы. Не, гэта, мова са сваімі правіламі, правілы трэба ведаць. Напрыклад, на вымаўленне я пачаў над вымаўленнем пачаў працаваць нармальна толькі, напэўна, у годзе 21. То бок, у меня першыя агучкі, там няма ніякага вымаўлення, там ся, ніякай гэтай самай ніякага памякчэння, ніякай асіміляцыйнай мяккасці, гэтак далей, гэтага нічога няма. Дарэчы, ты слушна ўзгадаў пра памякчэнне, я зусім забыўся задаць адно пытанне, мне прасілі яго задаць. Нарматыўка, ці наркамаўка, як яе яшчэ клічуць, ці Тарашкевіца? І чаму?
Ты зноў стаў робатам наркамаўка ці Тарашкевіца? Так. Ага. О, адвіз. Што адбываецца? Маск крадзе інтэрнэт. Ну, адразу Я і пазначу. той. Ну. Адразу пазначу, што хтосьці скажа, што гэта правапіс, а не вымаўленне. Я ўсё ж такі Гэта і вымаўленне. Гэта і вымаўленне на сённяшні час дакладна. Таму да чаго ты Давайте так. імкнешся? Я люблю Тарашкевіцу, прынамсі за тое, што нам вельмі добра правіць вымаўленне. Бо тыя, хто пачынаюць агучваць, калі яны бачаць калі напісана смяецца, ён смяецца, яны агучваюць смяецца на расійскі лад. Але ж смяецца мусіць быць. І вось гэтая вось мякасць асімілятыйная, яна у гэтым правапісе на Тарашкевіцы яна перадаецца. Я за гэта Тарашкевіцу люблю. Я не маю абсалютна нічога супраць, як бы хто б там не казаў, тыпу, для мяне няма ніякай праблемы казаць Амерыка замест Амерыка. Філасофія, тэхналогія, Расія. Ну, мы ж кажам, скажем так, мы ж у наркамаўцы кажам дагэтуль лямпа, а не лампа. Гэта ж тое самае, абсалютна тое самае. Просто штосьці там, ведаеш, штосьці там засталося ў слоўніках, потым гэта пайшло ў людзі, штосьці не засталося, штосьці не пайшло ў слоўнікі, то бок штосьці там, ведаеш, калісьці там у 30-х хтосьці там неяк там дамовіўся, так яно і засталося. Для мяне гэта тая самая беларуская мова. Мне ок, абсалютна. Калі там раптам трэба будзе... Так. А калі пераклад? Калі пераклад, і гэта праект, там, дзе шмат людзей удзельнічае. У асноўным гэта наркамаўка. Ідзе наркамаўка. Кавярня агучвае Тарашкевіцу. Не на Тарашкевіцы яна агучана на беларускай мове, але паводле правіл... Класічнага правапісу. Класічнага правапісу, які ўсё ж таки ўплывае на вымаўленне запазычаных слоў. Як Амерыка, ну і гэтак далей там. Ну, не магу успомніць. Ну, тыя, хто ў тэме, тыя ў тэме. Добра. Я адказаў на ваше пытанне. Адказаў. Вельмі файна адказаў. Мне ок. Так, што яшчэ ў нас засталося? Досвед філолага. Дарэчы, ты ўжо сёння казаў пра тое, што ты можаш перакладаць на лёце, на ляту, так не кажуць, ва онлайне, on demand. Ты можаш перакладаць адразу без тэкставага у рэале. Так. Гэта вельмі файны плюс таго, што ты дасведчаны ў мовах. Але гэта ўсё ж такі не агучка напрамкі. Ну так. Так, як бы, калі б мне давадзілася бы пісаць кожны раз, як прыклад, у мяне ёсць нейкі скетчык, я там пабачыў, так, мае любімыя Cracker Milk нешта там зрабілі, чарнушна упората. Я такі, класна, хачу зрабіць. І я просто уяўляю, што мне трэба вось такой браць клавіатуру, рабіць сабе сабы, потым яшчэ раз, ведаеш, рабіць файлік з перакладам. Я такі, яманаў. Не вельмі-то гэта тады нам і патрэбна па-беларуску, калі шчыра. Але на слых, як бы, ну, окей, можна пераклад. Калі у цябе дастатковы сярэдняга ўзроўню англійскай мовы цалкам дастаткова, каб перакладаць нават фільмы. Калі табе штосьці не зразумела, вось, ёсць DeepL сервіс, ёсць Multitran, той же самы. DeepL, дарэчы, беларускую мову дадалі нарэшце. Ну, так, ёсць, але мне не падабаецца, яны аж сыравасенькая, там пераклады такія. Мне здаецца, праз англійскую яны, як заўсёды, ведаеш, штосьці там робяць. Вось, я тэставаў. Ну, вось так, робім. Я б інакш бы не стаў бы гэтай скетчы, рылзы, тиктокі перакладаць, бо гэта X2 працы. Цалкам зразумела. Падаецца, ты ў нейкім падкасці, а можа і не ты, ну, калі што выправ, казаў, што пераймаеш досвед у украінскіх і расійскіх і іншых калегаў. Як гэта адбываецца? Нагадаю, у якім кантэксце я гэта казаў?
нібыта слухаеш пра можа не ты казаў, ну нібыта вы можете слухаць працы дабераў на украінскай мове і браць адтуль там нейкія гульню голасу, пераймаць там досвед таго, як яны гэта не ты казаў, бляха, гэта Ігор напэўна казаў, што падчас там агучкі валадара пярсцёнкаў ці чаго яны рэферэнсы глядзелі не толькі арыгіналаў, але і украінскіх агучак. Для мяне дзіўнавата прагучала. А што там можна такога ўзяць, калі ў цябе ёсць арыгінал, ёсць пераклад беларускі, навошта табе глядзець кагосьці іншага? Ну, па-першае, можна падглядзець пераклад. Ну, з украінскай так, слушна, дарэчы. Па-першае, можна падглядзець пераклад у плане гульні слоў. Пашукаць для сябе калі уж не тырыць, да? Калі цалкам пераклад, то хаця бы можна паглядзець як зрабілі тыя. Вось, бо гульню слоў заўсёды цяжка перакладаць. Гэта па сутнасці ты мусіш прыдумваць жарт нанова. Па-першае, гэта. Па-другое, я думаю, што Ягор яшчэ параўноўваў дзеля параўнання, як тыя зрабілі, а як мы зрабілі. Як яны, разумееш, вось у гэтым. Нібыта у цябе ёсць арыгінал, параўноўвай сябе з арыгіналам, навошта табе параўноўваць з іншай мовы, таму што яна больш бліжэйшая да тваёй і таму больш натуральна. Ты ж параўноўваеш не столькі з мовай, колькі з дубляжом, то бок як іншыя прафесіяналы гэта зрабілі. Я думаю, гэта менавіта вось, як у іх атрымалася вось у параўнанні з арыгіналам зрабіць, і як у нас атрымалася, ведаеш, у гэтым плане. Я так думаю. А што тычыцца мяне, я не гляджу асабліва там, насамрэч, гэта файна, параўноўваць сябе заўсёды файна, у незалежнасці ад мовы, як бы хто там да рускіх не ставіўся сёння, там ёсць на што паглядзець. Зразумела, у іх школа больш стала, чым наша, таму, конечно. Вось, украінцы малайцы, мне украінскі дубляж нашмат больш падабаецца, чым сучасны расійскі. Напэўна, гэта залежыць яшчэ ад студыі, бо там і студыі дубляжа менавіта некалькі, як мінімум, наш дырэсца ёсць заўсёды. Але, проста, мне вельмі падабаецца украінцам у гэтым плане, як яны робяць. Прыклад, фільм з як яна, шпіёнка ці не шпіёнка называецца, там, дзе жанчына, якая працуе аператарам для агентаў 007, для спецагентаў, памятаеш, як яна сама стала такая. Не глядзеў? Я не паглядзеў яго, на жаль. Вельмі файны фільм. Паглядзі па-украінску, калі хочаш, калі захочаш, то варта глядзець. А просто невялічкі прыклад, як зрабілі расіяне, як яны зрабілі. Яна бяжыць праз натоўп, і каб ёй там суступілі месца, яна там бяжыць і такая: ой, ты тут, ты мяне чуеш? Так, нормально. Ты просто зноў знік, ладно. Я просто не рухаюсь. Ось. И она просто бежит и такая: пустите, я сейчас обкакаюсь. Это вось, як на российской мове. А украинцы, геть, я зараз сруся, щось там такое вось. І гэта нашмат больш бліжэй і адпавядае рэчаіснасці і смачней гучыць. Пустите, я всралася, ведаеш, штось такое вось. І такіх момантаў даволі, я падмячаю, не магу сказаць часта, я не спец там у параўнанні, там, ведаеш, але, ёсць такія моманты, дзе крышачку смачней. Можа, гэта простое, што украінская бліжэй просто да беларускай, і гэта неяк так успрымаецца, як бок. Можа, гэта вось праз там маё негатыўнае стаўленне там да расійскага. Не, я думаю, што але ёсць моманты. Я памятаю свае першыя ўражанні, калі я ў Кіеве жыў. Я тады быў яшчэ расійскамоўным цалкам, і я схадзіў упершыню ў жыцці ў кіно на украінскай мове. І ў мяне нават слёзы проступілі, бо мне падалося, што я другі раз у жыцці гляджу кіно на беларускай мове. Першы раз быў кінаконг там у году 2016. Настолькі яна была мне падобная, хаця я на той момант украінскую недобра, каб разумеў. Але таму нармальна. Файна. І студыі таксама ва ўкраіне ёсць багата такіх, падобных, вось як мы робім. Не студыі, суполак, боже мой, якія студыі.
Не ведаю. Слухай, распавядзі Студыя, яшчэ калі- такую калі у штуку. цябе ёсць студыя. Не, ну, Ну. у тебя есть студия домашняя. Ну, Распавядзі, калі ласачка, чаму нават у беларускай, нібыта такой маленькай пакуль што суполцы агучкі, ужо існуюць фільмы, якія агучвалі па некалькі разоў розныя людзі. Навошта? Чаму іх не мусіць быць? Калі ёсць розныя людзі, якія хочуць рабіць адно і тое ж. Ну, нібыта у нас столькі чаго ёсць рабіць, што вось рабіць дублікат таго, што ўжо існуе, ну нібыта гэта выглядае дзіўна, таму што шмат чаго ёсць, што агучваць трэба. А мы вось нібыта вытрачаем час, каб пераагучваць тое, што ўжо ёсць. Угу. Вось такая думка. Ну, глядзі, няма ж ніякіх правіл. Табе ж ніхто не забараняе. Ну, ты вось захацеў для сябе агучыць, ну, вось, напрыклад, 2 стужкі ёсць дзікага робота. Ну, вось, адна суполка захацела і другая суполка захацела. Па-першае, такіх выпадкаў не тое, каб багата. Давайте ўжо шчырамі. Іх не шмат. Іх зусім не шмат. Ну, просто, што... ну, так, шкада. Мне б таксама хацелася, каб было больш, там, ведаеш, вось гэта вось размеркаванне рэсурсаў. Але, ну, няма ніякіх правіл. Хочаш, рабі, не хочаш, не рабі. Я нармальна да гэтага стаўлюся. Існуе ж, ну, багата сцежак там на украінскай там ці на расійскай мове. Яны ж таксама не дамаўляюцца, яны робяць вось для сябе. Чаму у нас мусіць быць інакш? Ну, я разумею, чаму, таму што мала і всякае такое. Ну, давайте шчырамі. Калі ты хочаш, то трэба рабіць. Бо інакш навошта тады ўвогуле гэтым займацца? Ну так, згодны. Ну, вось усё. Ты свае агучкі пераглядаеш ці не? Я трошки крынжую. Я магу паглядзець, і мы вось не так давно пераглядалі гэтых баброў, зомбі-баброў, збіраліся ў гомзіка дома, рагаталі. Ну, я не аматар, я не люблю сябе вось. Дзе я удзельнічаю, ведаеш, што яшчэ я магу там пацярпець. Але вось такога, ну трошки неяк это... Не, я магу пераглядзець, але звычайна, ну я ж гляджу ўжо, па-першае, падчас агучвання, па-другое, ты ўжо можаш глядзець, калі ты працуеш там над фільмам, калі ты яго збіраеш, як, напрыклад, менеджер праекта, так? Ты ўжо фільм там пераглядаеш, там, напрыклад, твой удзел ёсць і яшчэ там іншыя даберы. Вось, напрыклад, з Факхам Холлам будзе так. Я буду яго пераглядаць, буду яго правяраць і пераглядаць разам са сваім удзелам. Разумееш? Мне ўжо 3-й раз гэты фільм, ну, можа быць, захочацца. Просто ты з такім натхненнем, з такім зяннем кажаш, што вось я хачу агучыць там такі-то серыял, такое-то кіно, і калі я гэта чую, то мне падаецца, што ты гэта хочаш, таму што табе хочацца яго паглядзець на беларускай мове, але ты яго робіш і потым не глядзіш, таму што табе крынжавата на сябе глядзець. Я хачу агучыць, а не пераглядаць. Гэта крышачку іншае. Я вельмі хачу папрацаваць над галяком. Мне падаецца, гэта будзе круто. Мне падаецца. Ну, там трэба мінімум 2 галасы. Жаночы ўсё ж такі, я не вольны. Але падаецца, акрамя цябе ніхто яго не пераагучыць. Падаецца, акрамя мяне, нікому ён і не цікавы. Давайте ўжо... Да ты што, гэта ж культавы серыял. Не? Лёша, хто хацеў, уже давно паглядзелі ў агучцы Кубік у кубе. І там файна зроблена. Там яны зрабілі круто. Яны зрабілі ў адпаведнасці з арыгіналам, круто, вось. Я не ведаю багата людзей, якія б сталі пераглядаць яго па-беларуску вот ад пачатку да канца. Яшчэ раз. Ну, можа ты. Можа Вадзім з першага гікаўскага. Ну, жонка моя, напрыклад, гэты серыял не любіць. Ёй не зайшоў. Яна не будзе яго глядзець на аніякай мове. Слухай, ну Gravity Falls так глядзяць людзі. І па-другому разу глядзяць. Ну, гэта вельмі дарагі праект будзе. Дарагі ў плане грошай. Там же сезон зараз здымаецца, напэўна, так? Не, мне здаецца, не. Скончыўся. Ну, можа быць. Слухай, я апошні сезон я ж дагэтуль не паглядзеў. Там першыя 3 сезоны варты, як мне падаецца, увагі, а далей ўжо пайшлі так крыху соплі. Мне здаецца, першыя 3 я і паглядзеў, но далей не глядзеў. Ну, карацей, файны серык, вось пад мяне, для мяне.
Ну, вельмі дорага будзе, бо там трэба пераклад добры, а там ад перакладу залежыць просто ўсё. Там увесь Так, гумар, увесь цымес ад гэтага серыялу ён будзе ў перакладзе. І калі ён будзе механічны, без душы, ведаеш. Ну, і там ужо і агучка не высягне. Так, добра, у меня ёсць пытанне, варта табе яго задаваць ці не? Варта. Ты мне скажы. Ну, я Варта. задам, а ты ўжо адкажаш ці не. Самыя лепшыя агучвальшчыкі на беларускай мове, топ-3. Я не ведаю. Да не, Што ты прикольно. адкажаш? Топы заўсёды людзям падабаюцца. Ну, тыпу, спісы такія. Ну, просто тут нібыта кагосьці можна пакрыўдзіць, кагосьці не пакрыўдзіць на такім Ну, я пытанні. скажу сваё меркаванне. Чаму на мяне крыўдаваць за маё меркаванне? Это ж як бы суб'ектыўшчына. Гэта Всё маё так. меркаванне. Бібіку? Блин, ну, гэта відавочна было, канешне. Крысціна Дробаш? Я купалаўца буду называць, сарян. Блин, ну дарэчы, вось да Крысціны Дробаш у мяне... Ну, я не каментую, все, это твой топ. І дзяўчынка з кавярні, якая агучвае вось жаночыя ролі. Просто яна робіць такі Яны табе секс. падабаюцца менавіта па якасці таго, як яны гэта робяць, так? Клас. Па якасці, ну, як яны робяць, ну, голас мне таксама падабаецца. Я ж кажу, гэта суб'ектыўшчына, гэта не Суб'ектыўна, аб'ектыўшчына. конечно. Гэта на мой погляд, ну круто. Да слухай, да можна ўсіх купалаўцаў называць. Яны ўсё добра умеюць. Мне падабаецца, Ведаеш, нібыта... Ну вось, нібыта камбэк робіць круто, але калі ёсць тэатралы, якія там усё жыццё на гэта паклалі, то нібыта ім хочацца аддаць. А потым ты думаеш, блин, ну і гэта прафесіянал. Як можна прафесіяналаў параўноўваць, які на гэта вучыліся і зарабілі на гэтым, так? І чалавека, які самастойна себе зрабіў. Мне падабаецца, як робіць вальс. Мне падабаецца, як робіць дабер з нікам Мікола Полацкі. У яго такі сочны такі голас і падача. Ён круто робіць. Ну, да шмат хто. Мы ўсе малайцы, насамрэч. Я не магу так ну і Вожык, сказаць, конечно. Вожык абавязкова. Ён сам себе не назаве ніколі. Сам себе... Так не робяць. Але пытанне гэта, я пазначу, тут яно было не для таго, каб даведацца, каго ты больш любіш і паважаеш, а для таго, каб нашыя слухачкі, глядачкі, слухачы-гледачы пайшлі там на якім-нибудь тарэнты кудысьці і пабачылі гэтых актораў і ўзялі там паслухаць якасныя рэкамендацыі, скажем так. Ну, іх складана. І калі не ведаеш, ты іх не знойдзеш. Гэта трэба ўжо называць, напрыклад, нейкія творы, нейкія там фільмы або серыялы. Бо, ну, просто так знайсці непадрыхтаванаму чалавеку ты іх не знойдзеш. На кінакіпе няма пошуку па акцёрах, акторах агучкі? А можа і ёсць. Можа ёсць. Не ведаю. Ну, карацей... Добра, а тады другое пытанне, сам напрасіўся. А якія б ты тады топ-3 фільмы параіў слухачам-слухачкам паглядзець, якія для цябе вось ідэальныя, блізкі да ідэалу? У якім жанры? Ну, ты камедыю, давай, камедыю, канешне. І, ну, я фантастыку люблю, можам фантастыку, ты фэнтэзі. Якія жанры для цябе бліжэй будуць? Давай так запытаю. Камедыю. Давай на комедию. Я люблю комедии. Кокаиновый медведь. Ведаем. Терминатор гнузавой агуцы. Ты погляди, слухай, а фильмы только свои называю, ну? Я Терминатор не агучваў, прабачце. Ну, блин, я чомусь подумал, что это твоя была агучка. Не-не-не. І... ладно, гэта не камедыя, але я назову Клаус. Але ж Клаус гэта такі дзіцячы хорар, крышачку роман. Не ты Клаус, мультик Клаус. Окей. Які агучвалі... Мне гэта, напэўна... Не, чакай, так я таксама пра мультик кажу, там, дзе Санта-Клаус быў такім страшэнным чортам, але добрым, як аказалася. Ну, гэта такі... Чаму чортам, ён добры дзядзечка, ну?
Не, ён добры, класны мультик, але гэта, блин, не камедыя. Гэта драма. Я ж сказаў, гэта не камедыя, гэта не камедыя. Okay. Ну, я захацеў Але назваць, падабаецца. бо мне я адшмырэў, як Тоя праспявала, як яна, ну, пераклала песні і праспявала яе. Гэта вышыня просто. Я люблю вось просто нават за тое, што там ёсць вось гэтая песня. І мы малайцы. Вось. З камедый што яшчэ можна назваць? Не ведаю, насамрэч камедыі не так, каб багата, каб іх можна было называць. Ну, а калі не камедыі, калі, не ведаю, самы улюблённы фільм у тебе ёсць якісьці? Па-беларуску? Не беларуску, па-беларуску. Па-беларуску. Самы любімы фільм «Адзін дома». Гатовы пераглядаць 100 разоў. О, якая банальшчына, ну так, ну прабачце, ну што ён мне падабаецца. Не камедыя, галоўна. Можна не камедыі, адзін дома. Ну, канешне, адзін дома. Ну, слухай, ну я кажу тое, што мне прыйшло ў галаву, і самы любімы фільм так супала. Вось. Мне бракуе камеды. Я не магу назваць шмат камеды, бо іх па-беларуску амаль няма. Ну, іх мала. Іх аб'ектыўна мала. Іх мала перакладзена. Табе, даражэнькі вожык, бракуе камедый. А ведаеш, чаго беларусам на беларускай мове ў кіно таксама бракуе больш, чым камедый? Ну? Фільмаў для дарослых бракуе беларусам вельмі. Гэта я чаго узгадаў. Я ты чалавек. Фіксацыя на гэтым. Не, я просто ты чалавек, які ўсім паўсюль распавядаю, што ў беларусаў нават ёсць чалавек, які агучвае порно па-беларуску, ці фільмы для дарослых. І ты можаш казаць, што гэта не так, і гэта не так, канешне, ты не агучваў там прям такія ўжо эротыку ці што, але ты агучваў урыўкі. У цябе на канале нават ёсць пашуковае гэтае спалучэнне PG-порн, па якім можна знайсці ўсе гэтыя смешныя ўрывачкі. Так, секундачку, тут трэба разгалінаваць. Так. PG-порн гэта файны жанр порна-пародый. І з рэальнымі порна-акторкамі. Але яны там граюць патрэбныя ролі. Ну, гэта смешна, так, канешне. Гэта не парнуха, гэта пародыя. Гэта пародыя. Яны пачынаюцца як парнуха, а потым нешта здараецца, і гэта той гумар, які трапляе мне ў самае сэрцайка. Я абажаю такія штукі. Вось, калі б такога было больш, я, в прынцыпе, гэтым бы і займаўся. Гэта просто, ну, як бы там, дарэчы, па-моему, рэжысёр даволі знакаміты займаўся ўвогуле стварэннем гэтага праекта. Не памятаю хто, але адзін з іх дакладна быў, ну, PG-порн гэта назва менавіта вось гэтага праекта цэлага? Так, гэта не я назваў. Не ведаў, я не ведаў. Гэта назва серыі відэаролікаў, якія ну, зроблены дзеля забавы, каб там, Саша Грэй здымаецца. Вось. Яны вельмі завірусіліся. Іх дагэтуль можна сустрэць там у тых же самых рылзах. Вось. Яны файна агучаны па-беларуску, менавіта мной. Вось. Это як, слухай, гэта як ты так сказаў, у мяне анекдот успомніўся пра Олафа і авечку. Ведаеш гэты анекдот? Не, давай. Гэта, тыпу, ірландская вёска такая, ну, маляўнічая, гэта ўсе пейзажы, сядзіць дзед на беразе ракі, курыць эту люльку, такі у яго вёска за спінай такія курыць. Я пабудаваў млын у гэтай вёсцы, але ніхто не называе мяне Олаф Млынар. Такой: я пабудаваў мост у гэтай вёсцы, каб усе маглі хадзіць на іншы бераг, але ніхто не называюць мяне Олаф Будаўнік. І варта было мне адзін раз трахнуць аўцу. Вось. Тое самае з гэтымі порно-пародыямі, што тыпу я агучваю парнуху. Я не агучваў парнуху. У мяне ёсць яшчэ не буду так казаць больш.
Так. Не, ну кажы, мне нормально. Вось, просто ну, што там агучваць у сэнсе? Там толькі пачатак можна агучыць, дзе ўсё пачынаецца. І гэтыя порна-інтра, яны ёсць і на Ютубе. Я іх таксама неяк там рабіў, спрабаваў пераагучыць. Вядома ж, я падвожу не да таго, каб агучваць менавіта вось гэтае жорсткія сава, я не ведаю, як назваць. Ну, не ведаю. Я хутчэй хацеў падвесці да тэмы, ці ўвогуле існуе, ці існаваў, ці былі ў цябе якія-небудзь размовы, замовы на фільмы, напрыклад, эратычнага кшталту. Напрыклад, Эмануэль. Там усё дзяцінства, усе на маё пакаленне на Эмануэлі вырасла. Гэта эротыка, гэта не парнуха, гэта фільм з сюжэтам там і ўсё такое. Не, дарэчы, Эмануэль файна, дарэчы. Добра ты закінуў. Але там ёсць інтымныя сцэны, якія таксама такія вельмі. Слухай, ну Калігулу ўвогуле па сутнасці порна, але круцілі ў кінотэатрах у свой час. Напрыклад, 50 адценняў шэрага. Шэрага. Ну таксама. Ці быў такі попыт? Ці ты чуў, што б так не было? Не, такога не было. Мы неяк абмяркоўвалі штосьці такое каля эратычнае паперакладаць, паагучваць са знічкай. Ну, нешта нам, ну, ведаеш, мы прагаласавалі, што нешта не тое, каб дужа цікава. Там нейкая стужка была, я нават не магу успомніць, яна там, ну, пра нейкія там, таксама там, вось, аля Эмануэля, але, ну, крыху лайтовей. І мы такі нешта падумалі. Я пачытаў проста апісанне гэтага, так это быў, па-моему, міні-серыял, я такі, ну, штосьці мяне нічога не кранула. Я 50 адценняў шэрага паглядзеў у агучцы з тваім перакладам. Просто трэба рабіць збор. Ты ў курсе, што ёсць файная пародыя на 50 адценняў шэрага? Ты глядзеў яе? Так. Ой, мне вельмі падабаецца. Не, так, Лёша, пачакай, давай з тобой разбярэмся. Пачакай, зараз будзем разбірацца. Давай. Што значыць у перакладзе? Пераклад, ён можа быць розны. Можа быць пераклад як проста пераклад, а можа быць пераклад адаптацыя. То бок там, дзе ты ўжо змяняеш сэнс таго, што было сказана. І мне падаецца, што калі рабіць 50 адценняў шэра, то трэба ўжо мяняць там цалкам усё. Там трэба ўжо рабіць. Ну, каб было сакавіта, так, трэба рабіць цалкам усё. Ну, вось, калі проста пераклад, то у гэтым няма праблем, тыпу, заказвайце. Вось, вам перакладчык зробіць пераклад. Ну, добра, а ці ёсць у нас перакладчыкі, якія гэтым займаюцца? Мне там у голову толькі глобус які-небудзь прыходзіць, Адам, які бы мог гэта зрабіць файна, але я не ведаю, ці робіць ён такое. Гэта ж таксама жанр эротыка. Можа быць. Ну, просто ўзяць арыгінал 50 адценняў чорнага, то бок шэрага. 50 адценняў шэрага і, ну, перакласці на беларускую мову, гэта зробіць сабе любы перакладчык. Трэба падумаць, пакруціць гэтаму шлю. А вось калі патрэбная нейкая смешная пераагучка, ну, гэта ўжо зусім іншая справа. Там ужо трэба падыходзіць з фантазіяй. Ага, я зразумеў. З гэтай нагоды ты пра пародыю узгадаў. Табе пароды было бліжэй зрабіць, так? Ну, пародыя там настолькі парадыйная, што там насамрэч і адаптаваць няма чаго. Яна сама па сабе файная. Просто, ну, я не ведаю, ну, я скажу, я хацеў пагаварыць пра пераагучкі. Я спрабую у гэтай штукі то бок улезці, аля, ну, смешныя, ведаеш, пераагучкі, аля, ну, не хочацца яго ўзгадваць, але вось, ведаеш, як раней гоблінскія. Прабачце, вось гэта, вось. Але, ну, вось жанр аля вось такога. Я зразумеў. Змяненне сэнсу цалкам. Змяненне цалкам сэнсу, напісанне новых і самае галоўнае смешных і трапных жартаў. І гэта капец як складана. Ёсць клёвы украінскі хлопец, перакладком або эском, у яго нік эском, па-моему, у Целезе, і ён сам піша сцэнары, пераклады, адаптацыі цэлых фільмаў. Ён пераклаў Гарры Поттера, адаптаваў яго. Прычым амаль усяго. Ён пераклаў, я кажу пераклаў, у сэнсе ён адаптаваў, ён не проста... Так, а адаптацыя ў яго ў якім сеттингу? Там што змяняецца? Усё. Лёша, там змяняецца ўсё. Я глядзеў урыўкі, я цалкам не глядзеў, але я глядзеў урывачкамі.
Ну ведаеш як вось гэта мемныя усялякія ёсць пераагушкі вось там там дзе памятаеш як яны корань мандрагоры выцягвалі і там Так. тыпу мы вяртаем айцішнікаў у офіс з удалёнкі вось і вось і ў такім вось ключы вось у такім вось стылі 2 гадзіны фільма і там не гэта вельмі цяжкі жанр гэта не тая вось гэта комікам трэба быць нейкім, я не ведаю, не комікам. Гэта трэба мець такі асаблівы склад розуму або лад розуму. Я не ведаю. Так, трэба быць артыстам, трэба ўмець у жарты, бо ты мусіш там не проста пакрыўляцца ў мікрафон, або там дадаць крыху муцікоў і сказаць, што гэта моя аўтарская пераагучка. Да не, ты просто чувак зрабіў нясмешна і дадаў крыху муцікоў, якія там абсалютна нятрапныя, непатрэбныя. А вось зрабіць так, каб у цябе цягам усяго фільма было круто, гэта капец якая складаная задача. І я нешта такое спрабаваў у зомбі-бабрах зрабіць. Ну там сам фільм па сабе трэшовы, там не трэба нават замарочвацца вельмі. Выйшла, на мой погляд, няблага. Ну, калі браць нейкі больш сур'ёзны фільм, то там ужо будуць праблемы. Вось гэта вось было б круто такім вось пазаймацца. Але трэба ўмець у жарты. Трэба ўмець у жарты, гэта няпроста. Але ўсё ж такі 50 ценняў шэрага я трымаю сябе ў галаве. Мне падаецца, што гэта будзе файны паказчык таго, што беларуская таксама можа быць сексуальнай. Калі зрабіць у адзін голас і з нейкімі там смешнымі адаптацыямі, што яна пераехала ў Менск... Не, всё, адстань, адчапіся, сам рабі такое, не. Так, будзем. Але цікава гучыць, слухай. Ну, прыкінь, яна пераехала, уладкавалася у Мінская Праўда, яна піша там артыкул пра беглых, пра змагароў. А галоўны герой гэта, зразумела, хто, гэта ты. Мукавозчык? Бляха вылетела. Не, ну стараваты ўжо для мукавозчыка. Маладыя. А хто? Я не ведаю. Я імя забыў. Грыша, ну хто? Грыша. І яна заходзіць да яго, ён адкрывае ёй, карацей, гэтую, говорит, гэта моя патайная комната ў маёй трошцы ў серабранцы. Адкрывае там, а там прастытуткі, наркаманы. Слухай, мы уже сцэнар з тобой накідалі. Ты мяне ўпэўніў, я гэта таксама хочу паглядзець. Можна разганяцца вельмі шмат. Ну гэта, ведаеш, гэта толькі ўрывачак. А зрабіць так, каб было файна цягам усяго, ведаеш, ну гэта цяжкавата. Трэба спрабаваць. Бляха. Можа, зробім пад настрой, карацей. Нічога не абяцаю. Добра. Нарэшце мы падышлі да фіналу амаль што. Пытанні пра агучку скончыліся. Дзякуй табе вялікі за аповед гэты. Было вельмі карысна і цікава. Ну, спадзяюся. Окей, ну давай. Калі ёсць пытанні... У мяне пры канцы ёсць яшчэ 4 пытанні, яны стандартныя. Магчыма, якісьці з іх ты чуў. Па-першае, можаш крышачку распавесці больш дакладна пра тое, як ты перайшоў на беларускую мову. Як гэта ў цябе адбылося, праз што, чаму? У 19-м годзе тым больш, гэта рана для многа каго хто нас будзе слухаць, бо шмат хто і я там на прыватнасці перайшлі пасля 22-го, 20-го. Я завітаў у Вільню на адзін дзень і ўсё, пасля гэтага я зараз раскажу. Ну так, я просто Да кухты ў царкву ці куды ты завітаў? Да не, мы просто чогось там візу трэба было погасіць сябру, я разам з ім з'ездзіў усё. Мне просто спадабалася, хто бы што не казаў, што Вільня там усё па-расейску. Нет, Вільня ў параўнанні там з Менскам цалкам як это, літоўскамоўны горад. Ну, наше пакаленне дакладна, і ты, хто малодшыя, яны ўсе на літоўскай мове размаўляюць. Ну, слухай, я чуў, як прадавачкі на рынку, вось там адзіны такі вядомы, самы вядомы рынак недалёка ад вакзалу, ён ну, там прадавачкі узроста маёй маці размаўлялі па-літоўску. І вядома, там і на расійскай было. Гэта адбылося праз дзяцей. Мне проста ёсць знакомы вельмі файны майго ўзросту. Ён распавядаў, што якраз там ось 30 і
больш малодшыя людзі, яны навучаліся ў літоўскамоўных школах, расійскамоўныя школы закрылі. І праз дзяцей бацькі таксама перайшлі на літоўскую. Бо гэта нам складана, у нас беларуская, руская на займеннікі, і трасянка ёсць, а літоўская і рускай трасянкі няма, гэта цалкам розныя мовы, таму прабач, перабіў. Ну, вось, мне спадабалася іх стаўленне да свайго, бо літоўцаў колькі 2-3 мільёны, але сваё яны шануюць. Вось, Літва невялікая, Вільня таксама невялікая, там вывескі на літоўскай, там людзі, я чуў, таксама вядома, па-расійску таксама, окей. Але было нашмат больш, чым беларускую, нават у Менску, скажем так. І я пачуў, як школьнікі размаўляюць па-літоўску паміж сабой у Макдональдсу. Я пачуў, як людзі проста ходзяць па гандлёвым цэнтры і нешта там паміж сабой па тэлефоне, там таксама яны размаўлялі па-літоўску. Ну я такі, а чым я горш, а чым мы горш? Тыпу, калі літоўцы так ставяцца да свайго, шануюць і берагуць, то нам-то даўно ўжо пара. Ну і ўсё, з таго часу такі, штосьці трэба з гэтым рабіць, і стаў проста больш старацца размаўляць. Потым гэта проста супала, што я пачаў нешта агучваць і такі, а давай-ка я сумяшчу. Ну, ось так і сумяшчаю дагэтуль. То бок у цябе пераход, ён плаўны даволі быў, так? З Вільні ты зразумеў, што трэба, і плаўненька пераходзіў. Ці ты адразу... Я адразу... Не, я ўжо ехаў назад, я сябрам, мы сядзелі, я стараўся там нешта там трасяніць, вось, стараўся там успамінаць. У мяне ў жыцці проста былі моманты, дзе мне было сорамна, што я не ведаю беларускай мовы. Вельмі сорамна. І я такі, всё, напэўна, Вільня гэта апошняя кропля, калі не зараз, то ўжо, напэўна, і ніколі. Я вырашыў... А ты літаральна яе не ведаў, у сэнсе ты не мог... Ці ты баяўся размаўляць, ці ты проста ў школе не вывучаў яе і... нават не ведаю, як нейкія словы. Адзінае, што я помню з урокаў беларускай мовы, гэта бярэм аловачкі і падкрэсліваем дзейнік і выказнік. А школа расійскамоўная была, так? Ну так, звычайна. Бо ў мяне беларускамоўная, таму я пытаюся досвед іншы. Не, у мяне вось такое вось. Гэта не нейкі там укол, ведаеш, там у бок настаўніцы, тыпу, хутчэй сабе. Вось, у мяне былі выпадкі, калі я размаўляў з немцам, які валодаў беларускай мовай лепей за мяне. Немец. Чалавек, які вывучыў беларускую мову і размаўляў на ёй лепей за мяне. Мне стала вельмі сорамна у той момант. Мяне пыталі, калі я быў за мяжой, чым адрозніваецца Беларусь ад Расіі. Мне было такое пытанне, сказаў, у нас свая мова. На што мяне спыталі, а беларусы размаўляюць на сваёй мове? Я такі, а ідзі ту сраку, вось, що такая вось реакцыя была. Але гэта ўсё, ведаеш, кропелька па кропельцы, і я такі, слухай, ёсць такі выраз, калі вы маеце сваю мову, сваю культуру і гэтак далей, але вы ёй не карыстаецеся, значыць, дзесьці, калісьці тваіх людзей у гісторыі вельмі моцна нагнулі. Вось. І я такі... Я дзесьці гэта чуў, не памятаю, можа, у Твіттэры прачытаў нават, не магу успомніць. І я такі, сапраўды гэта ж так. Сапраўды гэта так. Мы сёння забыліся на сваё. Пра што? Пра тое, што нас стагоддзямі нагіналі. Вось. І я такі... Неть. Всё, я сёння, ад сёння я буду старацца размаўляць больш, прынамсі па-беларуску размаўляць больш, і старацца неяк так. Такі ён не той, каб, ведаеш, я адразу пачаў размаўляць літаратурнай мовай, вядома, не? Распавядзі, як твае сваякі да гэтага аднесліся, бо шмат хто баіцца там з бацькамі размаўляць па-беларуску, бо там расійскамоўна ці трасянка з жонкай, мужам, з дзецьмі. Да файна. Не, мне тьфу, цалкам усё добра. Вось, размаўляю па-беларуску, яны на расійскай. Усе адзін аднаго разумеем. Мне маці стараецца пісаць па-беларуску. Ёй цяжка нешта там размаўляць, яна стараецца, так ведаеш, там пісаць, малайчына, карацей, так. Баця ў мяне ўвогуле з Расіі, яму, цяжка размаўляць па-беларуску. Вось, у 70 там 2 гады пачаць, калі ў цябе ўсё жыццё, вось, разумееш? Але, як бы нармальна.
Ну, няма ніякіх праблем. Усе ставіліся пазітыўна і тьфу-тьфу. А я такі чалавек, што калі нават негатыўна, я назло буду размаўляць па-беларуску, так што каб вы Слухай, ну бясіліся. ты, дарэчы, што цікава, ты не выглядаеш зусім як злы чалавек, ты вельмі... Я не злы чалавек. Ну, в сэнсе, як... Зараз, час інтэрв'ю, я цалкам упэўніўся, што ты вельмі шанаўліва, пашанлівая, напэўна, няма такого слова, але ставішся і да Паважліва. людзей іншых. Паважліва, так, паважліва. Да іншых людзей ставішся. Пры тым, што калі я цябе ведаў там па падкастах некаторых і па гуртцы, мне падавалася, што ты такі жорсткі. Ну, такі вось, можа, і грамар нацыі дзесьці, будзеш, ведаеш, там, і папраўляць. Насамрэч не. Таму табе вялікая за гэта падабайка і дзякуй, лайк. Не, я упарты баран, мяне маці кажа, ты упрямы, яна мне заўсёды казала, я ж чаму на белару... У мяне ж у сям'ю усе вывучалі, ну, англійскую мову ў школе. Мне маці такая, тыпу, ідзі таксама на англійскую. А мне ў 5 класе, тады яшчэ не з 3-го і не з 1-го, а з 5 класа была замежная мова. Мне маці такая кажа, ідзі на англійскую, і яна такая, ты ж на нямецкай нічога не зможаш. Я такі, я на нямецкую. Я на нямецкую пойду. І маці такая, ну все, будзе двоечнікам. Не двоечнікам я быў. Я вось менавіта праз тое, што мне сказала маці, што я нічога не змагу, я такі у 5 класе пайшоў, ну, на нямецкую мову, выбраўся. Ну, бо трэба было казаць класнай кіраўніцы, тыпу, ну, у якую, ну, куды ты пойдзеш. І я такі, ну, маці, калі не змагу, то мае праблемы. Ось, я вырашыў так даказаць, так памовіць. Клас, ну, ось неяк клас. праз нейкую упартасць сваю такую дзіцячую я і даказаў. Ось так. Только у меня нямецкая яшчэ ў школе была просто. Вельмі незвычайны, я б сказаў так, досвед прыватнасці для мяне, бо адрозніваецца ад майго. Таму мне яшчэ больш цікава будзе запытацца ў цябе, хто такія беларусы? Крышачку спарадзірую Лукашука, але мне не трэба. Ідэя нацыянальная, просто хто для цябе, што такое можна нават сказаць быць беларусам для цябе сёння? Хто такія беларусы або быць беларусам? Што такое быць беларусам? Давай адыдзем ад хто такія беларусы, што для цябе быць беларусам? Мець еўрапейскую ментальнасць, шанаваць сваё роднае, паважаць суседзяў, быць інтэлігентнымі людзьмі. Нейкі такі стандартны набор. Не, нармальны набор, але я ў гэтым наборы намагаюся пабачыць беларускую мову. Яна ува штосьці Я сказаў, ўваходзіць. паважаць сваё. А сваё беларуса сваё. Так. Ладно, давайте конкретно. І карыстацца сваім. Давайте уже ось так. І карыстацца. Не толькі паважаць, бо ведаеш, ёсць такія, тыпу, ой, вы агучваеце па-беларуску, малайцы. А што там наш дырэкцыя? Там звычайна, ой, вы азвучваеце па-беларускі, малацы, спасибо. Слухай, нават калі яны паглядзяць, гэта ўжо, ну конечно. Дзякуй, вось. Адкладзецца і можа пачнуць потым. Ну так, слухай, абыякавасць, насамрэч, гэта вельмі, ну, не ок. Нават калі скажуць, вы херню робіце, ну, гэта ўжо будзе лепей, чым нічога не сказаць. Ты ведаеш, насамрэч, шмат людзей проста баяцца, што іх не атрымаецца, а баяцца не трэба, насамрэч. У нас дзіўная сітуацыя была, я распавядаў пра яе, напэўна, недзе. Зусім недавно ва Вроцлаве сидзелі, выпівалі з беларусамі, падыходзіць да нас хлопец і на ангельскай мове пытаецца: «О, вы з Беларусі?» Мы такія, ну так, з Беларусі, а ты адкуль? Ён такі, я з Менску. Сядзім такія, типу, а чаму ты з намі па-ангельску размаўляеш? Ён кажа, мне просто беларуская мова такая сабе вельмі недобрая, а па-расейску я не хачу просто з вами размаўляць, таму па-ангельску. Ну і выніку ён з намі завіс, уже праз гадзіну па-беларуску нармальна размаўляў, але вось пабаяўся, разумееш? Ай, ну шмат каму, слухай, ну, вось мы такія сядзім вумныя, разумныя, такі, ой, трэба размаўляць па-беларуску, ой, трэба шанаваць сваю, ой, мы тут агучкамі, падкастамі займаемся, але не трэба забываць, што гэта капец як ламае мозг. Вось гэты пераход. Конечно. Гэта фізічна і псіхалагічна, я не скажу цяжка, мне не было цяжка. Але больш нават псіхалагічна было няпроста, асабліва калі ты не маеш нікага такога беларускамоўнага асяроддзя,
Гэта нам лёгка казаць, ведаеш, але вось У нас яно з'явілася. Так, яго яшчэ паспрабуй у нас знайсці. яно ёсць, з'явілася вось, а калі ты жывеш у якім-небудзь невялічкім гарадку на там 13 000 чалавек або ўвогуле там дзе-небудзь так у якіх-небудзь хуйкавічах, прабачце, вось, і няма ў цябе такога асяроддзя, ну максімум што ты можаш гэта далучыцца да якога-небудзь чаціку, дзе людзі там практыкуюць па-беларуску нейкі там паведамленні, да, пішуць. Неёмка, ведаеш? Неёмка размаўляць па-беларуску. Бо ты выдзяляешся, ты адразу выдзяляешся, вось гэта у мяне было адзіны мой ступар, я памятаю, быў, які мне давялося ламаць, ось псіхалагічны такі бар'ер, гэта тое, што праз мяне камусьці можа быць няёмка, складана, ведаеш, што я там звяртаюся да, ну, пачынаю размаўляць, вось. Незручнасці зрабіў чалавеку, так? Незручнасці, не хочацца кранаць, ведаеш, нейкі там вось чалавеку, каб хочацца, каб яго было, каб яму было максімальна камфортна. І мне вось гэта быў, напэўна, самы моцны бар'ер, і трэба забіць хер на гэта. Вось просто трэба забіць хер, што камусьці праз тваю неідэальную беларуску або ўвогуле беларуску мову будзе складаненька. Ой, там вушкі павянуць. Будзе, ай-яй-яй, завісне чалавек. Прадавачка на рынку завісне праз твою беларуску. В 99 выпадках яны табе яшчэ і падзякуюць. Дзякуй Богу, пакуль што у нас усе беларусы беларускую разумеюць. Дзякуй Богу. А то і у мяне былі выпадкі, калі такія, ой, класна, тыпу, так. Ну, тыпу, пра гэта ў трэцах рэгулярна пішуць. Я ішла, мяне там нехта пачуў, мне там падзякавалі, такі, ну, добра. Вось, ну, насамрэч, такія выпадкі ёсць. У мяне не было негатыўнага стаўлення, вось, за той перыяд, калі там навокал мяне былі расійскамоўныя людзі. Ну, вось, ужывую твар у твар ні разу не было. Слухай, а у тебе было такое... Ось у мінулым выпуску мы з Александром размаўлялі таксама на гэтую тэму, і ён сказаў такую думку, што яму было нібыта неёмка размаўляць па-беларуску ў Беларусі, а за мяжой стала нашмат прасцей, бо за мяжой гэта не неёмка, наадварот, ты гэтым ганарышся і можаш гэта паказаць. І не баяцца, што цябе неяк не так успрымуць. А ў Беларусі нібыта засмучваешся. Самым разумным будуць лічыць, ці там нейкім апазіцыянерам, ці яшчэ штосьці. Не, ну ёсць такое вядомае меркаванне, ёсць такі, як бы, як то сказаць, стэрэатып. Ну, стэрэатып. Ну, ёсць стэрэатып. Ну, будзем шчырымі, ён не безгрунтоўны. Але мне ўвогуле з незнаёмымі людзьмі цяжка неяк на любой мове пачаць размаўляць. Ну, прабач, што на 4 гадзіны цябе тут сёння затрымаў? Не, ёсць такое, вядома. Ну, проста, калі я быў у Беларусі, гэта быў мой, вось, ведаеш, я пачынаў ужываць беларускую мову ў сваім жыцці, і я так яшчэ азіраўся на людзей, глядзеў, як яны адрэагуюць, пакуль я не навучыў сябе класці болт вось на тых, што, ну, напрыклад, ну, не разумееш ты, давай паўтару, давай грамчэй, тебе скажу, калі хочаш, вось. Вось, ну, магчыма, проста у яго такі ж быў перыяд, бо, ну, ён жа з'ехаў вельмі хутка. Вось. Просто, напэўна, так супала. У меня ёсць людзі, якія жывуць у Беларусі, цудоўна, ну, карыстаюцца па-беларуску. Мы у гэтых блогераў таксама ведаем. Гэта не, ну, вось. Ну, цяжка быць белай варонай, я разумею. Слухай, гэта такі крыжак, які, ну, трэба несці. Калі ты уже... Згодны. Канал у мяне называецца «Цёмны лёс», таму не магу не запытаць, як ты лічыш, ці цёмны лёс у беларусаў? І чаму? Такое, якое глыбокае палітычна-гістарычнае пытанне. Ніякай палітык. Мы пра палітыку тут не размаўляем. Не трэба мне палітыку. Не трэба. Я хачу гасцей з Беларусі таксама слухаць. Усё ў нашых руках. І лёс, і цёмны таксама. Я табе так скажу. Ну, шмат чаго здарылася за апошнія там некалькі гадоў. Мы то ўсё цудоўна ведаем. І гэта не ок. Таму, напэўна, на сённяшні момант, як сказаў адзін персанаж, мы або зменімся, або памром. Вось, я думаю, да нас гэта таксама можна прымяніць.
больш у такім культурным плане, але ну так. Да слухай, Добра. пачытай беларускіх класікаў. Там же у кожнай кніжцы гаротны лёс. Гаротны лёс, все так. Так што так, нешта ў гэтым ёсць. Добра, дзякуй табе вялікі, спадарыку Алексей, было вельмі прыемна. Прабач, што Дзякуй. так доўга. Дзякуй, што знайшоў час пасля цяжкога, важкага працоўнага дня паразмаўляць. Было круто. Ну, дзеля цябе я заўсёды дзякую за запрашэнне. Было цікава. Вось. Ну, Мне спадабалася. дзякуй вялікі. І дзякуй у першую чаргу за тое, што ты і твае сябры і усе, хто вакол цябе там табе дапамагаюць, што вы робіце, бо вы робіце вялікую справу. І Пабачым. каб гэтая справа не сканчвалася, а толькі квітнела, то ўсім гледачам, гледачкам, слухачам раю падпісацца на ўсе соцсеткі Вожыка, спасылачкі будуць у апісанні, і таксама па магчымасці падтрымліваць праекты і каментарамі, і падабайкамі, і грошыкамі таксама, калі ёсць магчымасць. Ну так, не забывайце, што каму мы патрэбныя, калі не сабе. Вось на сённяшні момант, вось, калі пра цёмны лёс, то вось усё бляха ў нашых руках. І у нашых, гэта значыць, рэальна, у нашых. У тваіх, у маіх, у ягоных, у ейных. Таму так, такія часы, ну, што тычыцца вось гэтай вось сферы, дзе тут, ну, гэта ж па сутнасці хобі, так? Дзе тут хобі сваім займаюся. Ну, выходзіць, што так. Гэта менавіта у нашых руках, так. Все, мы скончылі.